І. Слухайте, яка довга демка? I hope you slept well. Ой, там дзённік, ну добра пропустила. Ну, ён кажа, што Сэмюэль, я спадзяюся, добры вечар, я спадзяюся, што ты добра паспатунькаў. Like the dead, as they say. Спаў як памёрлы. I was hoping to save you some breakfast, but I've already sent them on their way. Я хацеў захаваць табе сняданак, але я адправіў іх уже па сваім Oh, справам. that's all right. I'm still pretty full from last night. Ён кажа, што ўсё добра, я яшчэ насычаны пасля папярэдняй ночы. Them goth types were practically throwing themselves at me. Гэтыя охоты фактычна запіхнулі сябе ў I мяне. am not surprised. Perhaps I should be concerned that some of my guests will follow you home. Well, gosh, if I still had mortal circulation, I'd be blushing. Ён кажа, што некаторыя госці гэтага клуба будуць праваджаць да хаты Сэма. І Сэм кажа, што ой боже, калі б я яшчэ быў жывы, то я бы пачырванеў тут. Why are you so embarrassed, Samuel? Чаму ты так Ah, засароміўся? hell. Guess we should just save it for therapy, huh? We're gonna get started now? То ён кажа, што ў нас тут пачнецца наш сеанс терапіі. If you like. Ну, Why добра. not? I'm eager to get going. Let loose, Doc. Very well. Let's start with the first question any therapist asks then. What brought you to me? Why is becoming a therapist so important to you? Так, чому ти прийшов до мене? Чому стать психологом для тебе так важно? Well, gosh, I remember what it was like. Being all angry, hungry, and scared all the time. It ain't no way to live. Так, він каже, що я пам'ятаю ті часи, коли ти увесь час злий, коли ти увесь час голодний, і при гэтым ти увесь час зляканий. І що на самой справі гэта не життя, а ти просто, виживаєш. When I see vampires acting the way I used to, I just need to show them there's more to unlock. І коли я бачу інших вампірів, які ведуть той лад життя, який був у мене раніше, я просто... я не можу не показати їм, що є інший шлях. And why is that up to you? І чому так для тебе це Few важливо? of all people know how lost our kind can be. Preying on the weak, dating mortal high schoolers. Тому що, ти, як і ніхто, ведаєш, якими ми можемо бути. Здекуватися со слабих, зустрікатися з смиротними старшокласницями. Вибачте. I've got to make them see their potential. That's what I'm here for. I know it. Так, я хочу, каб яны побачили свой потенціал. І тому я тут, мне так падаецца. Карацей, ён хоча зрабіць вампіраў лепшай версіяй іх саміх, чым яны ёсць. That is a lot of responsibility to place on yourself. Так, ён кажа, што гэта шмат адказнасці, якую Сэм на сябе бярэ, накладвае, нават не бярэ, а накладвае. І так, гэта, дарэчы, control fallacy, калі што будзе. You got a funny look in your eye. Am I doing one of them distortion things? У тебе есть... Ты пацяшаеш, я бачу ў тваіх вачах, што ты пацяшаешся. Гэта я раблю нейкую з гэтых выкраўленняў, так? You are most perceptive. Yes. Perhaps you can tell me what it is. Так, яны кажа, што так, ты за гэта заўважыў і просіць нас When you назад. say you are here to make vampires see the world differently, in what way are you distorting reality? Контроль? Well, I guess that's a control fallacy, right? I can't assume I'll be able to help other vampires the way I was helped. Ось. Very good, Samuel. Control fallacies are hard to avoid when one feels strongly about something. Так, ён кажа, што вось гэтых выкрыўленняў кантролю цяжка пазбегнуць, калі ты маеш нейкія моцныя эмоцыі наконт чагосьці, так, ты вельмі адданы чамусьці і гэтак далей. Your fate is not to transform every vampire you ever meet, even those who are your clients. Так што твой лёс не ў тым, каб змяніць кожнага вампіра, якога ты зменіш, нават калі яны твои кліенты. You will do what you can do, and that is enough. Да. Ты будзеш рабіць проста то, што ты можаш рабіць, і гэтага ўжо будзе дастаткова. But I am eager to learn how you develop this desire to help our kin find a different way of thinking.
Але мне вельмі цікава даведацца, як ты справішся з гэтай думкай, справішся з тым, каб дапамагчы нашим супляменнікам, я думаю, так можна назваць, знайсці іншыя шляхі думання. Ось. Well, like I told you when I first emailed you, I was a real nasty son of a bitch when I first became a vampire. Ну і ён кажа, што як я табе казаў у сваім першым лісце, што я быў вельмі непрыемным чалавекам яшчэ да таго, калі стаў When I вампірам. look back and see what a no-account piece of shit I was, I ain't nothing but embarrassed. Калі я гляджу на тое, кім я быў, я не адчуваю нічога, кроме It all сораму. seems pretty stupid to me now. Here we are living forever and all we can do is kill? It's the dumbest thing I ever did here. І якраз такі, што цяпер усё, што ён рабіў, гэта падаецца яму глупствам, таму што мы можам жыць вечнасць, і пры гэтым найлепшае, што мы можам прыдумаць, гэта забіваць кагосьці, гэта вельмі тупа. I'm going to stop you for a moment. Stupid, no account piece of shit, nasty son of a bitch, dumbest thing. Так, тут ён паўтараецца ўсе гэта дрэнныя словы, якія ніхто не павінен казаць. А-та-та, усім дам пасрацца, калі пачую, што вы так размаўляеце. Do you hear the way you are talking about yourself? Ці ты чуеш, як ти кажеш With про сам respect, себе? sir, I earned all them names. I killed women and children. Half the ghost towns out west are my doing. I didn't think of nobody but myself. Ну, кажи, з усёй павагай, спадар, але я заслугую гэтыя імёны. І ён распавядае, чаму, што так, ён забіваў жанчын і дзяцей, што палова гэтых гарадоў-прывідаў гэта якраз такі праз яго яны з'явіліся. Pretend you are my therapist. If I sat here and called myself a no-account piece of shit, what would you tell me? Ну, ён кажа, што уяві, што ты мой зараз псіхолог, і калі б я сябе так называў, то што бы ты гэта сказаў? Ну, гэта вядома, лейбелінг. I'd say you were doing some labeling. And I guess I'd tell you to look at yourself a little more kindly. Так, і я бы табе параю глядзець на сябе больш, мякка і больш добра да сябе ставіцца. Extend the same compassion to yourself then, Samuel. How are you to move on from being a nasty son of a bitch if you are labeling yourself? Ну, ён кажа, што пры мяне гэта ўсё і да самого сябе. Як ты можаш рухацца далей ад непрыемнага сына сукі, я выбачаюсь, гэта я просто пракладаю. А калі ты вось так сябе пазначаеш? If you wish to be a guide to other vampires, you must start with compassion for them and for yourself. Так, калі ты хочаш настаўляць іншых вампіраў, ты павінен пачаць са спачування і разумення іх і сябе. Ну, да іх і да сябе. Выбачайце, калі я просто не зусім дакладна ведаю, як тое ці іншае слово будзе перакладацца, таму я магу некалькі варыянтаў накідваць, каб вы, разумныя людзі там у інтэрнэце, уже маглі абраць той пераклад, які правільны. So, now that you've gotten all that horrible name-calling out of the way, please tell me, how did you find your sense of purpose? Ну, вось кажа, калі ўжо ты назваў себя гэтымі непрыемнымі імёнамі, то, калі ласка, скажы, як ты знайшоў сябе гэтае жаданне змяніцца? Well, I was on the run, you see. The Wild West was ending and the Pinkertons were starting to get the better of my gang. Ну, ён кажа, што час змяніўся, што дзікі захад скончыўся, і што вось Пінкенторы, гэта такое дэтэктыўнае, перш падаецца, агенцтва, яны вось пачалі слідкаваць за ягонай I went супругай. into hiding and found a strange group of folks out in the country. They knew I was an outlaw right away, but they didn't judge me for it. Ну і вось, калі ён хаваўся, ён знайшоў групу дзівакоў, і якраз такі яны ведалі, што ён па-за законам, але яны яго не асудзілі. They didn't even care that I was a vampire. They welcomed me like a friend, even shared their blood with me. Іх нават не хвалявала, што я вампір, яны прывіталі мяне як сябра, яны нават дзяліліся са мною сваёй They крывёю. taught me how to appreciate the beauty of the night, and I started seeing things I'd never noticed before. Яны паказалі мне, як прыняць прыгажосць ночы, і я пачаў бачыць рэчы, якіх я раньше не заўважаў.
They taught me my letters, philosophy, and how to question things instead of being scared of them. І яны навучылі мяне таму, як вось запісваць свае думкі, філасофіі, як спраўляцца, задаваць сабе як спраўляцца з тымі рэчамі, які выклікаюць у мяне пытанні, і не баяцца іх. I think about them every day of my unlife. They somehow freed themselves of all the judgments of the time and were better off for it. Я думаю пра іх увесь час свайго пазажыцця. Яны якраз такі вызвалілі сябе вось гэтага асуджэння таго часу, і вось все было прикольно. Must have been the 19th century American transcendentalists, yes? Ён якраз такі кажа, што гэта, хутчэй за ўсяго, была суполка амерыканцаў 19 стагоддзя, трансценденталісты. Слова выглядае знаёма, але у меня такое часто бывае, што частку слов я ведаю на адной мове, частку на іншай, і я не заўсёды іх можа пра свой мінус інтэлект ці праз дыслексію ведаю, як сполучыць гэтыя словы, таму Yes, sir. I'm glad I died when I did, because their like just don't exist no more. Ён кажа, так, спадар, я вельмі рада, што я іх туды сустрэў, таму што такіх людзей больш не існуе. Ага, гэта Носферату Сынкін, так? Once my community died out, I started walking. That was something else they taught me how to do. There ain't nothing like having a walk and a think. Ну, і якраз такі, калі вось гэтыя сябры яго памерлі, ён стаў падарожнічаць. І вось якраз такі вось гэтае падарожніцтва, гэтыя шпацыры, гэта тое, чаму яны яго навучылі. І як вось думаць падчас сваіх падарожаў. I walked in nature for about 90 years and just took in all the grace and beauty of my country. Ён кажа, што ён 90 гадоў вось так шпацыраваў. І якраз такі ён пабачыў усю грацыю і прыгажосць ягонай I краіны. guess I was kind of selfish, though. I should have been helping other vampires the way the transcendentalists helped me. І ён кажа, што ён быў трохі эгоістам, таму што ён павінен быў памагаць іншым вампірам так жа, як яму дапамаглі яго на сябры. Чаму? Why waste 90 years walking when I should have been helping others? Seems pretty obvious to me. I could have done a lot of good in that time. Він каже, чому гуляць з 90 гадоў гэта было, не гуляць, шпацыраваць 90 гадоў гэта было вытрачэннем часам, замест таго, каб дапамагаць іншым, для Сэма відавочна. Даволі відавочны адказ, таму што ён мог зрабіць шмат чаго добрага за гэтыя 90 гадоў. Turns that which you could find fulfilling into a duty. You create an extrinsic motivator. Ён кажа, што вось гэты павінен ператварае, што вось гэтая дапамога, гэта яго некі абавязак. Не імкненне тыпу сэрца, а вось ён павінны дапамагаць. І якраз такі ён кажа, што вось гэта дрэнная матывацыя, карацей. Truth statements are another cognitive distortion, something created by your own mind. Nature asks almost nothing of you. Вось яны. Так, вось гэта я павінен абавязкі, то есть вось гэта мнімыя абавязкі гэта называецца. Так, гэта тое, калі ты бярэш на сябе чужую адказнасць і, в прынцыпе, адказнасць за іншых ты прымаеш на сябе, хаця не павінны вы гэтага рабіць. І вось я таксама гэтым страдаю. У меня літаральна пра гэта была ўчора размова з маёй псіхалагіняй. Even if your should comes from a place of good, it creates undue pressure. Ён кажа, што вось гэта я павінен, я павінна, нават калі яны з некага добрага накіраваны на нешта добрае, гэта ўсё роўна стварае ціск над табой. Бо ты будзеш увесь час заўважаць, калі ты не зрабіў тое, што ты павінен быў зрабіць, так? І таму ты ўжо будзеш сам сабе увесь час грызці, а вось не зрабіла, а вось не за то, що. And what do we do once we are pressured? We resent the shoulds. We procrastinate. As you know, we have a lot of time to procrastinate. Так, ён кажа, што гэта ўсё вядзе да пракрастынацыі, таму што мы з гэтым ціскам не спраўляемся,
ад гэтага мы страдаем, ну не страдаем, а гэтага мы стрэсуем, наш арганізм не можа нічога рабіць, і зноў жа нам падаецца, што ўсе тое, што мы павінны былі зрабіць, мы зноў гэта не робім, і вось гэта так ты бегаеш па колу. You got that right. Why do today what you could do next century? Ну і правильно. Ты правильно кажаш. Чаму гэта трэба рабіць сёння, калі ў цябе ёсць наступнае стагоддзе? Exactly. Should statements remove the intrinsic joy from that which you find fulfilling? Ну, ён кажа, што так, вось гэта я павінен, гэты ціск, ён прыбярэ ўсё задавальнення ад таго, што ты робіш. Hold on, though. Ain't there some things we really should do? Але я так кажу, пачакай, а ці што няма рэчаў, які мы сапраўды павінны рабіць? There are things we must do. But nature herself tells us what they are. We invent the rest. Here, let me give you an exercise. Ну, ён кажа, што, вядома, ёсць рэчы, які мы павінны рабіць, але прырода нам сама кажа, што трэба рабіць, а іншае гэта мы ўжо самі прыдумалі. І вось нам Андрюс нам пакажа нейкі прыклады. See whether you can find the should statement that is a distortion. I should go to the vampire dentist. You know what they say. If you have bad fangs, you get bad blood. Так, я павінен пайсці да вампірскага стаматолага. Ну, ты ведаеш, як яны кажуць, калі ты маеш дрэнныя іклы, ты п'еш дрэнную крывю. Ну, і тут гэта правільна, гэта твой абавязак сачыць за сваімі зубамі, неважна. Вампір ты ці звычайны чалавек. Я павінен сёння выпіць. Ну так. I should take my blood partner Crimson out on a date. Чому ні? I should be wary of sexually transmitted diseases. Так. Did you miss my should statement? Let's try again. Так, я дзесьці щось пропустила, не зразумела. I should go to the vampire dentist. You know what they say. If you have bad fangs, you drink blood today. Може, ось гэта? Well, I guess if you don't want to drink blood, you don't have to. But I'll die if I don't. So I guess you should drink. Try. I should take my blood partner Crimson out on a date. Ні. I should be wary of sexually transmitted diseases. Well, a sexually Так, transmitted що, disease. споткання? We are dead, son. Let's try. I should go to the vampire dentist. I should drink blood today. I should take my blood partner Crimson. Saying you should take Crimson out on a date is a should statement. You've turned something you want to do into something you have to do. Типу, не я хочу покликать її на споткання, а я повинен її тепер кликати на споткання, тому що я п'ю її кров'ю. Що? Зрозуміла. That's right, Samuel. You know, I couldn't be more pleased with you. Your time in nature was clearly well spent. Ну, він каже, що я вельми задоволен нашими поспіхами. Окей. І що ось гэты час на прыродзе Сэм вытраціў не дарма. Thanks, I suppose. But if you don't mind my saying so, I hope you're treating that mortal lady right. Ён кажа, што, типу, дзякуй за, як мне падаецца, але спадзяюсь, ты не успрымеш мои слова ў негатыўным плане, але я спадзяюся, што ты ставішся да гэтай смяротнай спадарыні правільна, з павагай. Thank you. Please, ask her yourself. I imagine she would share her blood with you. You look like her type. Ні. Хаця, слухайце, пытанне палігаміі складанае. Вось, нікаго не засуджваю, кожны абірае, зноў жа, калі ёсць актыўная згода, кожны абірае тое, што пасуе яму. То бок, вось тут нам і кажуць, што яна будзе не супраць падзяліцца з табой крывёй і што Сэм выглядае ў яе гусце. Hold on. I've only been in Europe for a couple of days. I ain't gonna go after my teacher's girlfriend. Він каже так, я ў Європі ўсё некалькі дзён, я не буду тут тусаваць з дзяўчынай майго настаўніка. Яна робіць тое, што яна жадае, таму я яе абраў як маю партнёрку па крыве. Even if it beats no longer, you have a good heart. I think you will be an excellent therapist. О, які милі слова. Він каже,
Сэмюэл, нават калі твоё сэрца больш не б'ецца, а я лічу, што яно ў цябе добрае. Я добра і думаю, што з цябе выйдзе добры псіхолог. So far, that good heart of mine hasn't amounted to much, but I'm willing to give it my best shot. Ну, ён кажа, што ён будзе старацца. Ён ўсё ж такі ўсё трошкі яшчэ пра сябе прынізліва кажа, але ён кажа, я буду You're старацца. uncomfortable with praise, aren't you, Samuel? Every time I say something positive, you find a way to negate it. Сэм, ты такі, як я. Ён кажа, што за непрыемны выраз. Кожны раз, калі кажу штосьці пазітыўнае, ты находзіш, што сказаць негатыўнае пра I сябе. just don't think I should be doing any bragging. I spent my first 50 years killing, spent the next 90 walking in the woods. Ён кажа, што ён проста не заслугоўвае такіх кампліментаў, бо першыя 50 год свайго жыцця ён забіваў, а іншыя 90 ён дзесьці пашворыўся па гэтым лесе. I've tried to walk a better path since then, but I ain't no saint, Auntie. I did not say you were. Having met several so-called saints, I can attest that none of them were either. Ну, ён кажа, што, Сэм кажа, што я не святы, а Андрусі кажа, што я і не называў цябе святым. І я якраз такі сустрэў некалькі такіх святым, і і яны тое, каб не таксама былі не зусім святыя людзі. I Ось. understand your discomfort, Samuel. I, too, have done terrible things that I cannot erase. But is erasing the good I have done worthwhile? Ну, ён кажа, што я не разумею, чаму Сэм адчувае такі дыскамфорт, калі пра яго кажуць нешта добрае. І што ён сам, Андрусь, таксама рабіў вельмі дрэнныя рэчы, якія ён не можа сцерці ні з гісторыі, ні са сваёй памяці. Але сцірае ўсё то добрае, што ён робіць, гэта не дапаможа неяк пазбавіцца ад гэтага дрэннага. Well, I guess when you put it like that, it sounds kind of silly. Ну, калі так кажа, то так, сапраўды, это па-дурному It's гучыць. another cognitive distortion, one that mortal psychologists call disqualifying the positive. Ну, господи, вы що, на психолога хочаце мяне вывучыць, ці що? Слухайце, трэба сваёй псіхалагіні даць гэтую гульню. Хай жанчынка. Ён кажа, што вось гэта таксама наше кагнітыўнае выкраўленне, і гэта калі вось мы адмаўляемся ад чагосьці пазітыўнага добрага. Вось у нас адмаўленне. I understand that the actions of your past are difficult to bear, but what we are here to do is accept reality with both its positive and negative aspects. Да, так. Андрусь кажа, што калі ты хочаш прымаць рэчаіснасць, то ты павінен рэчаіснасць прыймаць такой, якая ёсць, і пазітыўная, і негатыўная. То бок, калі ты адмаўляеш пазітыўную, ты таксама не прымаеш гэтую рэчаіснасць. Вось і ўсё. I am not saying that you should disqualify your negative actions, but merely note when you disqualify the positive ones. То бок ты, калі парафразаваць яго выраз, то па сутнасці, што ты не павінен адмаўляцца ніяк ад сваіх дрэнных учынках, ніяк ад сваіх Let us добрых. try an exercise. See whether you can challenge me when I disqualify my positive. Ну, вось, цяпер мы павінны адпрацаваць гэты навык. I am Andromochos, one of the most powerful vampires alive. Окей. Before I became the vampire I am now, I did exceptionally terrible things. I have defiled the innocent. I have killed countless people. The good I now do pales in comparison to the evil I have done. Regardless of my past evil deeds, I am quite good looking. Окей. You didn't catch me disqualifying the positive. Я не зразумела. I am Andromochos, one of the most powerful vampires alive. Окей. Before I became the vampire I am now, I did exceptionally terrible things. Well, that's the one. Yeah. Of course you done plenty. But I wasn't talking about the positive things I have done. I Да. have defiled the innocent. I have killed countless people. Ain't you discounting the fact I did. But I still have not the good I now do pales in comparison to the evil I have done. І може тут щось? that's the one? Ось. You're literally disqualifying the positive by comparing it to the evil stuff you done. Так, вибачайце, тут є ще ж проблеми мовні. Я не завжди розумію, що вони кажуть, тому я пропускаю, може, ніякі моменти. Well done, Samuel. I believe the recognition of this distortion will serve you well when you start to see clients tomorrow. Ну, він каже, що так, ось вивучення гэтых всіх когнітивних викривлень, вони допоможуть
Симулюю з його будучими клієнтами, яких він побачить уже завтра. Whoa, tomorrow? I only just started learning these here cognitive distortion things. Він каже, ого, завтра, але я ж тільки почав це все I вивчати. will, of course, be with you. You needn't worry. I can sense your instincts and will help you. Він каже, не переймайся. Сем, я буду побач, і я допоможу тобі, коли що. But tomorrow, I just don't feel ready yet. Але завтра я ще не відчуваю себе My підрихтованим. friend, we are never truly ready. But if it would ease your concerns, we can practice with further examples. Would that be helpful to you? Він каже, так, ми ніколи не будемо до нічого підготовані. Так, це якраз такі люди, які мають тривожність, і вони завсюди намагаються, ми завсюди намагаємося все контролювати, до всього бути підрихтованими. У нас мільйони сценарів усього самого дренного. І ось він каже, що ти ніколи не будеш підрихтований до свого життя. І ось у нас тут є тестові наші лабораторные, так сказать, мышки, кажанчики. Ну, давайте просим Yeah, I think допомоги. I could use the help. Very well, Sam. Let's try some examples. I will give you a statement, and you find the cognitive distortion in it. Ну, коротше, ми зараз ще раз так прогуляємо, поглядимо. I am far sexier than movie vampires. Therefore, I should be a movie star. І не ведує. Oh, yeah, that's an easy one. That's a should statement right there. But you're not insecure enough to be an actor anyway. Excellent, Samuel. Would you like another exercise? Давай. If I cannot consume high-quality blood, I might as well drink blood from Florida. Я ось весь час блитую Носферату і контроль. Давайте глянем. Не туда полезла. Ось. Ну, магчыма, гэта Носферату? That's Nosferatu thinking, ain't it? Correct, Samuel. That being said, I am sure there is still decent blood to drink in Florida. But I will bring a test kit. Would you like another exercise? Давай. I am an antediluvian old fart. Короче, він себе, ну, старим пердуном називає. Лейбелінг. Well, that sounds like labeling to me. You ain't just an old fart. Are you actually older than the flood, though? Do I look that old? Ні, ти пригожик. Oh, not at all. I was just... I am joking, Samuel. Don't worry. The myth of the flood was at least 1,000 years before. Would you like another exercise? With my terrifying powers, I know I shall never be destroyed. Контроль? I think that's a control fallacy. Unless you know something I don't. That's correct, Samuel. Though my powers are indeed phenomenal, the universe holds mysteries and dangers I cannot fathom. Would you like another exercise? Пу-пу-пу. I may hold vast knowledge, but acquiring it was inevitable thanks to my immortality. Так, у меня могут быть... Ага. I know that one. That's disqualified. I knew you would catch that one. Would you like another exercise? Окей, опошнює, I потім am далі. lazy and useless because I slept the night away in my coffin. Listen once more to the words. I am lazy and That's just labeling, Chief. Тут просто... Ain't nothing wrong with having a sleep in. well done, Samuel. Would you like another exercise? Ні, пошли далі. I think I'm good. All right, Samuel. You must be hungry now. I suggest you get a liter inside you. We have a big night tomorrow. Ну, він каже, що ти вже такий голодненький, завтра у нас буде важний день, так що... Важний ноч, вибачаюсь. Так що іди погуляй. How much is a liter? Коли... Так, у Америці інша система вимірення, і він каже, тобі потрібно не менше, як літр крові, а ти такий, а що таке літр? Just get enough to drink, Samuel. We will not be able to work if you are hungry. Так, ти не зможеш працювати, коли ти будеш голодний. Please excuse me. I do have a date with Crimson tonight.
I suspect I shall not return until nearly morning. Ну, він каже, я вибачаюся, але у мене тут споткання з Кримзон, і я не вернуся до наступної раниці. Oh, yeah, of course. I hope you have a nice night out, Mr. Andy. І відомо, я сподіваюся, що у вас буде судовний вечір, спадар Андрусь. Rest in peace. Ну, а що, не буде огучки? Окей. Як це демка, може тут некий хіба є. Хто їх тут? Я вибачаюся, але я вже трошки овермелинг. Мені вже трошки занадто. Може, ми підемо спати? Ah, Samuel, glad to see you are awake. Ні. Коли ця демка скочиться, регала. Не хочу. Не хочу. Так, ну ось якраз таки у нас перший клієнт буде. What, already? Look, Mr. Andy, sir, are you sure I'm ready for this? These are people's brains I'm messing with. Сэм, стоп, перестань лементовать и поехали уже. Fear not, my friend. You are a powerful vampire. Да-да-да-да, All you всё, need to do is пацаны. listen, and I know the truth will reveal. Shucks, wish I had your confidence. Well, to a limited degree. You Да-да. can see. It's not that impressive, really. You start to see the patterns after 1,000 years or so. Well, dang. If seeing the future ain't impressive, that's gotta be a distortion. You barely require my aid as it is. Ну, Кэти, тут все всячески Андрусь нахваливає Сэма. Да-да-да-да. If you need guidance, I will provide it to you telepathically. Тобто, так, коли нам буде потрібна допомога, Андрусь нам ось телепатично підкаже. Don't think about it too much. When you are 3,000, such things will cease to impress you. Let us look at your first client's case file. Поїхали. Dr. Drain, huh? You ain't got no first name? Так, доктор Смоктача. У його немає ім'я, тільки прізвище. Що у нас? Доктор Дрейн, 430. Ага. Він із Англії. Угу. Так. Ага, тобто він займався переливанням крові і якраз таки став вампіром праз гэта, тобто проводив експерименти і не тою кров'ю собі перелив кратей. І тепер він лічить, що він має некую залежність. Ось якраз таки. Тут, як він гэта ўсё називає, я так розумію, він лічить, що його жадання жага крові – гэта некая залежність. Угу. То бок ён адмаўляецца бачыць сябе як вампіра, тыпу як чалавек без праблемы? Мы павінны даследаваць ягоныя ну, ось якраз такі звычкі піцця і як ён спіць. Красі, як ён харчуецца, як ён спіць. Many vampires go by one name. Families and titles seem to become more abstract after a certain age. Ага. Вось тут дзе у нас нармальна будзе. Ага. І Андрусь кажа, што калі ты жывеш так доўга часу, то усялякія табе там і прозвішча ці яшчэ ж, яны ўжо табе, ну, такія непатрэбныя. Аднаго імя будзе дастаткова. Huh. So is it funny that he kept the title? Indeed, you catch on quickly, despite your habit of disqualifying the positive. I will let you work now. I shall be meditating in my coffin, but I will... But I... Всё, поехали, давайте. I know you can handle this. Be Так, у меня yourself. проблемы терпения. И шо? Satan bless it all, I hate flying! Братан, мы таких слов тут не кажем. Ты гэта... За языком сочи. Сам ты. Hey there. Когось він мені нагадує, але просто я на симпатичного мужика намалювала. Не знаю. Когось ён... Мне падаецца, што ідзесьце штось... Хай яго. God's blood, what on earth are you? Мне цікава, гэта сапраўдны англічанін яго гучаюць, ці чалавек просто робіць акцэнт, бо спецыфічна гучыць. Што ты такі? My name's Sam. Так. I'm the new therapist.
Make yourself comfortable, Dr. Drain. Так, ну ён кажа, што я новы псіхолог, калі ласка, адчувае сябе тут зручна і так далей. And American as well. Good God. It's not enough for you lot to take over the world of the living. Even the halls of the dead aren't safe from you. І ти яшчэ амерыканец, господі боже. Не хапае таго, што жывыя амерыканцы захапілі ўвесь свет, так яшчэ і памёрлая тут. Oh well. I suppose your lot are all into this touchy-feely stuff, aren't you? Ну, як я разумею, ти якраз таки увесь гэты адчувальным свеце тут, ну давай. And ignorance, even American ignorance, is bliss, I suppose. Oh, sweet ignorance, how I do wish I knew thee. Я не ведаю, що таке ігноранс, вибачайте. Damn it, how am I gonna work with this fella? I gotta ask Andy. Ён каже, чорт, як работаць з гэтым чалікам? Трэба запытаць Андруся. Are you all right, Samuel? Господи, боже мой. Не хочу. Усё добре, Семён? This fella as my first client? І гэты чалік мой першы Why клієнт? not? He is clearly hiding very little about his state of mind. Ну, а чому ні? Ён мало чого приховує. How am I supposed to help him when he already sees me as the bad guy? Як я можу йому допомогти, коли він бачить во мені ніякого злодія? Use your instincts, Samuel. Think about how you have felt in your darkest hours. Використовуй свої інстинкти, вспомній, як ти себе відчував у свої не найлепші часи. What does this poor vampire want? Чого він хоче? I think he needs a dang reality check, charging at me like an undersexed bull. If you tried to give an undersexed bull a reality check, that would not change the fact that it is undersexed. How did the transcendentalists approach you when you were a wild? Yeah, I get it. I'm sure this fella's come here with problems. I can't be surprised when they show up. He wants to leave, he wants to complain. Та я, щоб я, розуміла. I think he doesn't want therapy. He is here, isn't he? That alone is this. I guess not. He's just getting comfortable, I Тобто expect. він Or хоче at least his version of complain? comfortable. I think he just wants to complain. Perceptive, Samuel. He can hardly stop himself, can he? Він, типу, просто хоче пляментувати? So what? I just let him complain? І що, я дозволю йому ляментувати? Of course. Just give him a starting point to let it all out. It will make him feel better. Ну, добре. Well, Don't worry, Samuel. You are doing wonderful. well, are you just going to sit there? I was just gonna ask how your trip here was. My trip? My trip was bloody wonderful. Until my familiar got a flat tire and I had to fly 30 kilometers here as a bat. I hate being a bat and I hate flying. Do you know an owl tried to eat me? Сова намагалася його з'їсть, поки він був кажаном. Я б на це погляділа. Me, a creature that has lived for centuries, treated like common prey. Ага. А ось він каже, що я істота, яка живе стагоддзями, і мені як просто ніяку ахвяру? Ага. Що гэта у нас? Лейбелінг, контроль, ці Носферату? I'm surprised he was even interested. You should see what an ugly little beastie I am when I transform. Вось гэта лейбельны, потому што ён называе сябе непрыгожым, калі ён ператвараецца на кажана. Блин, кажаны такі міленькія. Ну що ти, дурак, ці що? All I could do was screech and squeak until he went away. Все, што я мог рабіць, гэта просто пішчаць, пакуль там гэта сава не ўляцела. Well, I suppose I'm alive, in a manner of speaking anyway. You all right there, pal? Yes, I'm fine. Well, I'm not, of course. I wouldn't be here otherwise. But for the sake of conversational integrity, fine. Ну, чого ти? I take it you read my case file and know why I'm here? You're here for an addiction problem. Yes. Embarrassing, isn't it? Диня? What's to be embarrassed about? I remember when Ulysses S. Grant was president. Didn't seem to bother him. Oh, well, of course. How wonderful it is that I share the mental failings of people who only live a single lifetime. Можна його стукнути? Hey, come on now. There's a part of us that's still mortal. Can't help that just like we can't help being dead. Угу.
Так, кожна з нас ёсць частка, якая ўсё яшчэ смяротная. Мы не можам з гэтым справіцца, як мы не можам справіцца з тым, што мы ўжо памёрлыя. So I'm discovering. Look, I just need some tips and I'll be on my way. Just give me all the tricks. Whatever one does to make addictions go away. То бок ён проста хоча некага простого рашэння, вось чароўную некую параду, каб вось пазбавіцца ад сваёй залежнасці. Tips. Let me think. Так. Partner, there ain't no tips that'll magically cure you. But I'm here to listen. Так, ён кажа, што няма некай чароўнай парады, якая адразу вылікуе ад гэтай залежнасці. Але ён гатовы выслухаць усе праблемы Дрейна. You know, I never in my life thought anyone would ever call me partner. Like partner, but not with a T. Да ладно, ты чого? And I know how you English love your tea. Thank goodness we can still process tea. We cannot live on blood alone. Ну, ён радуецца, што можна прынамсі піць гарбату, бо, зноў жа, на адной крыві далеко не I паедзеш. appreciate the concern, though. І ён удзячны нам за тое, што мы вось неяк у яго справу I цягнуліся. must admit, I rather saw myself above this whole addiction thing. Tell you what, let's not worry about being above or below anything. You're here now, so let's see what we can do. Так, і ён кажа, што... What exactly are you addicted to? І ён пытае так, а ў чым усё гэтая залежнасць якраз такі ў нас? It's a form of plasma, a catalytic compound of my own design, a necessary component of my own scientific goals. Плазма? Ну, плазма ёсць у крыві. Ён кажа, што это... Чаго? You're losing me. І, так, ти з мене згубив. Well, let me try to make it simple. I have been able to replicate and even alter the molecular patterns that vampiric erythrocyte surface receptors receive. Окей. Ну, типу, ён каже, што ён можа зрабіць рэпліку молекулярнага узора, які вампірскіх эритроцитаў, ці што? Our unique physiology gives us an increased ligand affinity, which is how we are able to process blood the way that we do. Ну і карацей так, ён кажа, што у нас у вампіраў ёсць своеасаблівы спосаб, як яны могуць засваивать крывю. I can extend this receptivity and thus achieve my true goal. Synthetic blood. Freedom from the hunger that plagues us and hope for all humanity. І вось, ведаючы гэты механізм, як засваиваецца крывя у вампіраў, ён можа стварыць штучную крывю, каб яна вось таксама так лёгка засваивалася, як натуральная. Ага. Well, dang, that sounds pretty impressive, Doc. Ну, ён кажа, што так, гэта класна. Well, it doesn't work without a vampiric catalyst, and that is the plasma I am addicted to. Але гэта не вось працуе без гэтага плазмы, але ён залежны ад яе, чаго не разумее. Pathetic, isn't it? I have spent 400 years trying to steal the secret of blood only to be engulfed by it, like Prometheus walking into a fireplace. Pathetic? Doc, where the heck would you get a word like that? You've come up with a synthetic blood. Man, I can barely get my spurs on some mornings. Ну, ён кажа, так, ну, ён себе прыніжвае тут гэты доктар Дрейн, і сам кажа, што ты чаго? Ты змог прыдумаць рэч, якая сапраўды вельмі ўсім патрэбная. Вось. Maybe you've had a setback or two, but give yourself a little credit, compadre. Ну, і якраз таки так, адзнач, што ты зрабіў нешта сапраўды неверагоднае. Credit? For wasting 400 years? Practically speaking, I'm in the same place as I was back when King James was in power. Only now I have a drug problem. Ну, кажа, што праз тое, што я 400 годзей вытраціў незразумела на што, і... То бок, пачакайце, я не магу цяміць. Ён намагаецца зрабіць штучную крывю. І ён цяпер не можа жыць ад аднаго з інгрэдыентаў гэтай штучнай крыві. То бок, ён стварыў ту рэч, ад якой ён цяпер атрымлівае залежнасць. Тыпу, ён не можа піць натуральную крывю. У гэтым праблема? Perhaps I must face facts. My professor was right. Nothing we ever do will make a damned bit of difference. Так, ён успамінае некага свайго прафесара. Samuel, listen to him. Do you recognize his patterns of thought? There's some distortions in there, ain't there? I Такая, да. can sense them. Invite him to talk more about this failure of... I'll do my best.
Now hold on just a minute there, cowpoke. I've heard you talk a lot about failure, but it sure sounds to me like you ain't thinking clearly if you think you're a failure. I am a realist, that's all. Зараз він мене цитує. Look at me. 400 years of study and still dabbling with leukocytes. Ну, так, типу, я ось витратив дарма гэты час, і то сьо. Я, блін, вось гэтай штукі, яны ўсе вельмі падобныя. Ой-ой. Я уже могу нечто отзначить, але не ведаю, что. I don't know many people who would call working with leukocytes dabbling. Так, ну вось, ён прыніжвае. За гэтыя 400 годзе ён чагосьці да добрага і зрабіў. I mean, I gotta admit, I have no earthly clue what you're talking about. So unless you made up all them science terms, I think you might be doing more than playing with a chemistry set. Perhaps. But if we consider all there is to know about blood, I know precious little. Так, але каже, што... Так, тут я нічога не магу, слава Богу, Господі, тыкаць. Наш доктар кажа, што... Але калі мы бярем да ўвагі ўсё, што вядома пра крыві, то ён якраз такі зрабіў зусім трошки. But you know something? Yes, I concede I might know something about blood. I would hope so after 400 years. You still got more knowledge about blood than most, whether it's been 4 years or 400 years, amigo. Let's get back to what you were saying, though. I'm saying I am surely the oldest, most well-studied doctor in the world. I should have achieved more than this. Гэта наша «я павінен». Well, who said you should have achieved more? Isn't it obvious? I should have something to show for 400 years of work. Ну, не кажа, што так. Я тут 400 годзей над гэтай штукай б'юся, і я павінен быў ужо чагосьці дасягнуць. And what happens if you don't? Але што будзе, калі ты не дасягнеш? Absolutely nothing at all. Нічого не здарыцца. Well, that's my point. У гэтым і справа. That is not as encouraging as you think it is. Так, гэта не так падтрымліваюча, як ты думаеш. Ain't meant to be encouraging, just showing you a little reality. Гэта не павінна, але проста гэта павінна табе паказаць трошкі рэчаіснасці. Well, it's all my fault, really. I cannot seem to motivate my scientists to reach the necessary level of dedication. It's always shocking to me how little urgency mortals have around death. Мне падаецца... Контроль? So it's all your fault that you haven't come up with the perfect synthetic blood. Так, гэта калі ты усе... Ну, я на себе усе абвінавачваў усім том, што не атрымалася. It can't be anyone else's fault. Only I have the skill, the knowledge and the experience. Да, і тут цікава, як ты пры гэтым сам себе супярэчыш. З аднаго боку ты кажаш, што я ніхто, я дурань і так далей, але пры гэтым ты кажаш, што з маімі-то ведамі, з маім досведам, і я, і таму я ось такі гэтакі. Pardon me for saying so, Doc, but it sounds like what you're doing is pretty dang complicated. Ён кажа, што так, ўсё, што ты робіш, гэта вельмі складана, і зразумела, што з першага разу ўсё не атрымаецца. Sounds to me like you're some kind of god if you expect control over life itself. Ты ж не... Please, I'm a scientist, not a spiritualist. It is not control I seek, but understanding. And are you ever gonna have perfect understanding? Ён кажа, што я не хачу кантраляваць усё, я хачу ўсё зразумець. І Сэм пытае, ці ў цябе ўвогуле гэта будзе гэтае ідэальнае разуменне калісьці чагосьці? No, of course not. I'm not a wizard. Вядома, што не будзе, я ж не чараўнік. So how about not putting saving the world on one person, Doc? Так, можа, не будзем ускладаць ратаванне свету на аднаго чалавека? That is a simplification, but I take your point. As I was saying... Ну, у смысле, не чалавека, вампіра. І ён кажа, што
Я зразумеў, што ты мне намагаўся сказаць, і так вось. Now that I'm addicted to my own drug, I have joined the ranks of mortal celebrities in my utter irrelevance. Цяпер калі я вось That's a pretty dark read on things. You know, lots of folks get over their addictions. Yes, but not me. I'm trying to tell you that even if you are addicted, that ain't the end, hermano. You got a lot of life and opportunity left in you. Так, то што так, здарылася дрэнна, у вас ёсць нейкая залежнасць, але гэта не значыць, што гэта канец свету. З гэтай залежнасцю вы можаце змагацца. І, ну... If you can call this life. Now hold on there, that's what I call Nosferatu thinking, straight from the coffin. Life ain't all black and white. It's got its shades of gray too, you know. Well played, cowpoke. Perhaps I am being a little dramatic. Yes, I'm aware that in reality progress has been made, enough to get to this point. But I didn't come here to ask for a pat on the back and to be told I'm a good boy. Так, ён кажа, што я магу адзначыць, што я, змог дайсці да нейкага прагрэсу, але я не прыйшоў сюды, каб мне хтосьці пахлопаў па спіне і сказаў, што я малайчынка. Ain't my department, but I hear they do some of that stuff downstairs. Гэта не мае абавязкі, але чуў, што хтосьці ўнізе так робіць. Yes, we all know very well that the Continentals are more sexually liberated than we are. But as I say, I don't want all this therapy stuff. I just want to stop using this damn drug. So what's so good about this stuff anyway? Why do you like it? Ну, так, чаму у цябе ўзнікла гэтая залежнасць? I'm not certain. I don't remember what happens after I take it, but I wake up feeling, how do I put this, alive. Так, ага, ён, зноў жа, не ведае, што такога адбываецца, але калі ён выкарыстоўвае гэтую плазму, ён адчувае сябе жывым. Well, that don't sound so bad. A good nap can make me feel like a new man. Ну так, што калі пасля гэтай плазмы добра спіш і ўсё такое. I'm not talking about feeling refreshed. I mean I feel alive. As if I'm someone else. Someone who lives. Ага, то бок ён літаральна адчувае сябе жывым, кімсьці іншым. And I wake up and find, oh gracious me, I am not depressed. Вы мне хочаце сказаць, што гэты дурань стварыў вампірскія антыдэпрэсанты? Я думаю, не цяжка здагадацца, адкуль я ведаю, як працуюць антыдэпрэсанты. Я вам кажу. You mean to tell me that you're going to sleep depressed every night? Oh, nothing of the sort. Oh, well, I'm glad to hear that. You are assuming that I can simply go to sleep and my global scientific enterprise will run itself. Oh, wait just a gosh darn minute. You're telling me you don't sleep? Стоп, ты хочаш мне сказаць, што ты не спіш? Ён проста выспаўся, а ён стварыў снатворнае для вампіру. Yes, it's not as though we can get much deader already, and I have work to do. Ну і правильно, що я вже і так помер, для чого мені тут спати? У мене ще праця є. So you're not sleeping, and you're always depressed. I think we're starting to get somewhere. Тобто ти не висипаєшся, і при гэтым ти увесь час депресивний. Мені подається, ми почали з чогось. Oh, don't be such a bumpkin. If you're a sapient individual, aware of the world around you, depression is the only sensible reaction. It has nothing to do with sleep. Come on now, it's a big world out there, and different things are depressing to different people. Everyone reacts to things differently. Ain't it true that a sensible person, as you call them, might even be a different degree of depressed? Ну, тут він каже, що так. Нават сон може впливати, і так депресивний стан може викликати шмат що, тому що ми всі різні. Very well, I suppose I might have been using a bit of mild hyperbole. Mild is putting it mildly, buckaroo. Buckaroo? Now I'm even more depressed. Regardless, I didn't come here to be a whiner. Oh, boo-hoo, one life is hard. Yes, we all know it's hard. Так. Бляха, я не ведаю. Неправильно. Crane is calling himself a whiner. Ви все ж таки це були людини. Regardless, I know why you say coming and talking to me makes you a whiner. Is that not what I currently am? До речі, я так само про себе часто кажу, що я ницька.
Гэта гульня мне не падабаецца. Уже 2 гадзіны, Гаргана, гэта ўсё для цябе, але я не выводжу. Sounds to me like you're expressing yourself. Whiner is the word you used. Так, як мне падаецца, ты якраз таки гэтае слово, якое ты выкарыстаў, да, ныцік, каб вось абазначыць неяк сябе, Yeah, if you want to абазначыць. call it whining, that's up to you. That's entirely your label. Так, калі ты не хочаш называць гэта, і калі ты хочаш гэта называць ныццём, то гэта здаровье, але гэта якраз таки ты сам на сябе такі ярлык Oh, very вешаеш. well, call it moaning or whinging if you prefer. Moaning, whinging, bellyaching, still all just labels. Так, іншыя ўсе сінонімы гэта ўсё, што вешаць на сябе ярлык. I don't believe I shall be using the term bellyaching in any case. But as I was saying, in the moments I wake up, I feel free. I suppose it must be what being an ignoramus feels like. Так, вось зноў жа, тут праблема ўжо перакладу, тому што я не разумею, што ён кажа. Калі я прачнуся, я адчуваў сябе вольным. Гэта або гэта. So, for once in his life, he experiences a Пасці, positive... In як the я moments думаю. I... So you're telling me you feel good when you wake up, and then you call yourself an ignoramus. Ну, бачите, інтуїтивно тут можна зрозуміти. про що. Before you even get a chance to reflect on feeling good, you're insulting yourself. That's what I like to call disqualifying the positive. I'm simply stating facts. Stating facts shouldn't impede an argument. What good is that fact doing anyone? It's about as useful as an empty holster. Lest I somehow forget that you were a cowboy. About this drug, though. Oh, very well. I suppose I might be discounting my experience. I don't know how to say this, amigo. You really don't like letting yourself be happy. Короче, вибачте, що я не перекладаю, я вже не можу. Сэм каже, што наш доктар просто сам сабе не дае быць шчаслівым. То бок, калі штосьці добрае здараецца, ён сам сябе прыніжвае, ён сам кажа, што гэта нічога такога, і ўвогуле, што яго праблемы, і ўсё гэта залежнасць, і так далей. Honestly, I'm failing to see the problem with taking this stuff. Seems like it's making you get the rest you need and it makes you feel good. What's the problem? Так, ён кажа, што тое, што ён гэтая плазма, яна дапамагае адчуваць сябе лепей, яна дапамагае спаць нашаму доктару, і вось толькі пазітыўны дае эфект. То бок, магчыма, яна б і не была павінна яму патрэбная, калі б ён спаў нармальна. First of all, I do not need to rest. And partaking of this plasma does have Вот, downsides. ён кажа, што мне не патрэбны адпачынак. Усім патрэбны адпачынак. What kind of downsides? I do not know what happens when I partake of the substance. However, when I wake up, I feel refreshed. But I also smell of blood and sex. Чао. Чао. Карацей. Ты що, спасылка на Джекіла і Хайда, ці що? Карацей, ён перестае просто сябе стрымліваць і ідзе атрымліваць тое, што ён хоча. Сон, крывіў і секс. Всё. Піраміда Маслоу, так бы мовіць. Once I even woke up wearing a football jersey. It was most distasteful. Чайл, трэба прызнацца, што... Ага. I guess you must be having some kind of good time. Ну і Сэм кажа, што так. Падаецца, табе ўсё ж таки было That добра. is not my idea of a good time. Так, можа, магчыма, гэта не то, як ты уяўляеш, што такое праводзіць добры час, але тое, што патрэбна твайму целу. I'm Dr. Drain. I am intelligent and worldly, not some ill-bred monster. Ага, канешне. I don't go gallivanting into godforsaken places to engage in depraved coitus and the consumption of dirty blood. Не, ты такі. It sounds to me like you're real good at denying yourself things. Так, ты просто, он кажа, што ты просто вельмі добра адмаўляеш сабе у розных рэчах. Well, I should be better at it. Ага, вядома. You know, Doc, a wise old vampire recently told me something I'm about to tell you. Ну, ён кажа, што зараз адзін мудры стары вампір сказаў мне адну рэч, і я вось паўтару яго You табе. keep talking about the things you should be doing. You, compadre, are shoulding all over yourself.
Ну і якраз таки він каже, що ти доктор увесь час кажеш, що ти повинен зробити, і у виніку ти так ціснеш сам на Oh, well, себе. that is vivid, isn't it? I can now add incontinence to my already considerable list of faults. Ну і наш клієнт гэта ўспрымае то, што гэта яшчэ адна параза, і таму трэба ў свой ліст параз дадаць. I'm being serious. I'm listening to you tell me I should be doing this, and I shouldn't be doing that. But who gave you all them shoulds and shouldn'ts? Ну, він каже, што ты ўвесь час кажаш, я павінен, але хто даў табе такое, хто табе сказаў, што ты павінен гэта рашыць, што ты павінен знайсці гэтую штучную крывю, што ты павінен быць больш сур'ёзным і не праводзіць час з задавальненнем. I don't know. It shouldn't matter, should it? I've been dead for over 400 years. Ну, він каже, я не ведаю, ты ўвогуле, гэта не важна, я і так ужо 400 гадоў як It's the памерла. oldest stuff that sticks with us, amigo. We all got traumas. Ну, він каже, што гэта тое, што, да, навечна з намі, нашы траўмы. Heck, we're dead men. That's traumatic no matter what. What we gotta start with is you. Ну, він каже, што мы і так будзем траўманыя пра то, што мы увогуле-то памёрлыя, але пры гэтым жывем. І мы вось трэба даведацца карацей, яка траўма ў яго. You've been through a lot. Don't rope yourself up so tight. Listen, we're doing good work already, I know it. І він каже, што так, доктор Дрейн прайшоў праз шмат што, і ён не павінен так у себя вось, ну, ціснуць сам на сябе. І што вось мы да чагосьці ўжо дайшлі, то бок добры прагрэс у нас. No, let's not push too hard. I would really like you to think about where all them shoulds are coming from before we meet again. І ён кажа, што не спяшайся. Спачатку паспрабуй падумаць, адкуль гэтыя установы, што я павінен нешта, адкуль яны ўвогуле узяліся. And be good to yourself, all right, partner? Don't feel like you gotta go cold turkey on that plasma stuff. Ну, він каже, што ты павінен ставіцца лепей да сябе. Як гэта сказаць? То бок, не ўспрывай сваю патрэбу ў гэтай плазме як нешта дрэннае. У мяне, напрыклад, такое было з лекамі, бо я на пачатку сваёй тэрапіі адмаўлялася, скажем так, у прыняцці некаторых лекаў, які мне патрэбны, таму што я не хацела ад іх залежнасць. Калі што яны не вызываюць залежнасць, але вось я не хацела, ну, адчуваць сябе слабай, што мне патрэбна нейкая дапамога, нават не чалавечая, а вось ад лекаў. Вось, і таму я не рэгулярна піла свае таблеткі, і гэта давала мне, ну, не той эфект, які патрэбен. Вось, і праблема ў тым, што мне трэба было прызнацца, што, на жаль, так ужо выйшла. Пакуль што без лекаў я не магу. І самае найлепшае, што я магу для самой сябе зрабіць, гэта якраз такі дапамагчы тымі сродкамі, якія ў мяне ёсць. Вось гэта зараз будуць лекі. Вось трэба, так, можа мне гэта не падабацца, але я павінна імі карыстацца. Бо яны мне дапамагаюць. І тое самае з гэтай плазмай. Чал павінен яе выкарыстоўваць, потому што яна яму дапамагае. Гэта не незалежнасць, гэта дапамога сабе. Yes, well, all the same, I'd rather not do it at all. Is that actually gonna happen, though? It might. You're dipping into it tonight, aren't you? Ага, ён кажа, ты сёння будзеш выкарыстоўваць я. I was thinking about it. Ён кажа проста, што доктар кажа, што я не хацеў бы ўвогуле карыстацца гэтай плазмай, але сам пытае, ты ж сёння планаваў яе выпіць, і доктар кажа, што я думаў пра гэта. All right, partner. Just give yourself a little compassion. That's all I'm asking. Ён кажа, што, ну, паспачувай сам сябе, прымі сам сябе. Вось ўсё, што ён, ўсё, што сам I'll просіць. admit, you've given me some things to think about. Not pleasant ones, mind. Ну, ён кажа, што ты даў мне пра што падумаць, не самае прыемнае, тым не менш. You can handle it, partner. You're way smarter than I am. Ну, ён кажа, ты з гэтым справішся, ты разумней за мяне. Yes, well, that is certainly true. Very well. I shall do some reflecting, in as much as our kind can reflect. Вот. Ну, ён пагаджаецца з тым, што ён разумны. І, в прынцыпе, што
ён павінен заняцца рэфлексіяй. Ну, в прынцыпе, рэфлексіяй бывае карысна займацца. I shall see you in precisely 4 weeks then. Farewell, Sam. Ну, і ён кажа, што мы пабачымся праз 4 тыдні і, тыпу, да пабачэння. Masterfully done, Samuel. I knew you would do well, but that doesn't make me any less pleased. Ну, Андрусь нас тут хваліць, кажа, што я ведаў, што ты справішся, але гэта не вось якраз такі, ну, не прымяншае таго, як я тобой задаволены. Well, that was a hell of a rush. That fella's holding on tighter than a holster to a gunslinger's hip. Ну, сам адзначае, што гэта не было проста, ён тут прыводзіць некую дзіўную алегорыю каўбойскую. It felt real good to help him look at himself a little more kindly. І кажа, што ну, гэта прыемна адчуваць, калі ты камусьці дапамагаеш, ну, паглядзець на сябе, ставіцца да сябе больш па-добраму. Good, Samuel. Treasure this feeling. І Андрусь кажа, што гэта добрае пачуццё. Мы павінны радавацца яму. От treasure, тыпу, як скарб ставіцца. But also rest. Go downstairs, get something to drink, relax in your coffin. Ну і ён кажа, што так, трэба адпачыць. Усе нашы варыянты, папіць крывы, паспаць, тому што так, гэта шмат чаго займае. Next week you shall see a new client. I think there will be an interesting challenge for you. Ну, тут нам кажа, што наступным тыдзень будзе новы кліент, і якраз такі ён будзе не просты, але I цікавы. bid you good evening, Samuel. Rest in peace. І ён зычыць нам добрага вечара. You too, Andy. І мы Андрусю зычым. Well, I guess it's time I got me some grub. Дэмка скончыць каліскі, калі ляшечка. Скончысь. Well, that's it, I guess. My first client. Can't believe I'm doing this therapy stuff already. Што ж, вось мы і пачалі. Мой першы кліент. Я не веру, што я пачаў рабіць, займацца тэрапіяй. Sure could use a drink. I'll check in with Crimson. Так, мне сапраўды патрэбна нешта выпіць. Праверу Крэмсон. Well, if it isn't Yosemite Sam, how you doing tonight, partner? Ну, і яна кажа, о, гэта ж Сэм, як ты себе, як у тебе справы? Better already, hearing from someone from the States who knows the lingo. Ну, што ж, сталі ўжо лепей, калі ён пачуў, што хтосьці, ну, пачуўшы кагосьці, хто ведае сапраўдную мову. I'm not from any states, cowpoke. District of Columbia girl here. Яна з Колумбіі. То бок, ён падумаў, што яна з Амерыцы таксама, але яна з Колумбіі. I figured you must have been coastal. You sound a little more polished than I do. Ну, зноў жа так, што яе акцэнт больш паліраваны, чым яго. You should hear my German. Кажа, ты б чуў мою нямецкую. Oh, maybe some other time. My brain's full tonight. I had my first therapy session with a real client. Ну, ён кажа, што так, сёння у яго галава шмат чым задураная, бо быў першы кліент, ён толькі пачаў тэрапію з кімсьці іншым. Oh, yeah? How do you think it went? Ну, і Крымсон пытае, як усё адбылося. Давайте будзем пазітыўнымі. I reckon it was a bullseye on my end. You should have seen me. Labeling, playing, disqualifying the positive. Гэта гучыць як Эйс Аторні. I'm glad to hear it. Someone has got to sort these vamps out. They know how to hold on to their problems. Ну, яна нас хваліць. You ain't kidding. Living or dead, once people hit 70, they get pretty dang set in their ways. You know Andy still uses a typewriter? I can't get that gorgeous man to see the light. Яна кажа, што ты ведаеш, што Андрусь усё яшчэ карыстаецца друкавальнай машынкай, што яна не можа яго, ну, прызвычаіць да чагосьці новага. Keep it up, cowboy. You're a breath of fresh air for these ancient ones. Яна кажа, што ён глыток свежага паветра сярод гэтых старажытнасцей. Anyone ever tell you you're wise beyond your years, Crimson? You must have had some life. Ён кажа, што яна мае больш мудрыні, чым яна мудрэйшая за свае гады. Ось. І ён кажа, што падаецца, у яе было, ну, ось, штосьці ў жыцці. Afraid I'm exactly as wise as my years. How old do you think I am? Ну, яна кажа, што
Боюся, я настільки мудрий, колькі мені гадоў. І яна пытаецца, як мы думаем, колькі їй гадоў. 5? Mid-30s, maybe? Shot me right in the heart, cowboy. Потрапив в саме серце. Hey, what I meant to say was, I'm just messing with you. I'm 50 years young. Колькі? Господи, шокоwana жінчина. 50? I died around that age and I looked like shit. But you ain't a vampire. Ну, вона каже, так, типу, погляді на мої 50 і на твої, а ти навіть не вампір. Like I told you, I'm Andy's blood partner. He shares his blood with me too. Just not enough to turn me into one of you. Караці, зрозуміло, партнер по крові, коли і ви, і, ну, типу, вампір тобі дає, і ти вампіру даєш свою кров'ю, але вампір дає тобі трошечки, каб ти не ператварыўся на вампіра, але пры гэтым нейкія прыкалюхі ад гэтай крові ты атрымліваеш. I've been 30 for a good while now. But you ain't joining our team? Sounds like a story. А ён кажа, чаму яна, ну, не долучаецца, типу, до каманды, у тым плане, што чаму яна не становіцца Not for вампірам. tonight, Buckaroo. I bet you're thirsty after a big night. І ён запытаўся, ці можа яна распавесці чаму, але яна кажа, што не сёння, і вось ён, ты, падаецца, і так ось стомлены і кушаць хочаш. Andy told me to give this to you. І кажа, Андрой сказаў перадаць табе гэта. Oh yeah? What is it? А, та що We had a тут? group of Americans come in last week who donated their blood. Вона каже, на прошлом тижні були американці, які ось здонатили свої трошки крові. Andy can't stand the stuff. He says the blood glucose levels are too high, but he thought you'd appreciate it. Він каже, що Андрусь не може піти гэту крові, бо узровень глюкози занадто високий. Ну, типу так, що типу американська їжа шмат цукру. Ось, але вона каже, що тобі може сподобатися. Oh, it ain't so bad. I gotta ask though, what does Andy's blood taste like? О, ён каже, што ай, да ладно, не будзе гэта настолькі трэнным. І зноў жа ён пытае, які густ у Андруся у крыві. To me, it tastes like А, life смак. itself. Я подумала, ён мав на увазі, що любить піць Енді, а тут яка сапраўды на смак крывя Енді було питання. Яна каже, що для яе крывя Андруся на смак як життя. I ain't sure I understand. Я не пам'ятаю, що я зрозумів. You mind. Look, Tex, I've got some customers to serve, so go enjoy your juice, okay? А каже, не звертай уваги. У мене є праця, так що насолоджуйся своїм соком. Of course. I'm keen to get some rest anyway. You have yourself a fine night, Crimson. Каже, я пойду відпочивати, а тобі доброї ночі. Гэта конец, гэта конец, гэта конец. Гэта занадто для демки, я вибачаюсь, конечно. Типу, вау. У нас такої довгої демки, подається, і не було ніколи. There he is, my incredible protege. Тільки не кажи, що тут почався наступний. Я інакш пережу. Воно буде дивно, хоча тяглею все гэта пережу. Я на завтра так не вип... Ні. Come on now. I have no idea what I'm doing. Evidence stands against that reasoning, my friend. Do we need to talk about disqualifying the positive again? Ну, тут знову каже, Сим каже, що я не ведаю, що робить, а Андрусь каже, що зараз ми поговоримо про приніження, ну, свого позитивного ніякого досвіду. Зараз він тут... All right. I get it. I guess I've been muddling through okay. Він каже, добре. Здається, я справляюся добре. You've been doing wonderfully. I hope you are ready for a bit of a challenge tonight. Ти що, звестурелі? І він каже, що ти справляєшся чудовно і сподіваюся, що ти тут будеш радий випробуванню сьогодні. Your next client has been known to be somewhat difficult. Він каже, що наступний клієнт буде відомий своєю, ну що він трудний клієнт. Here, look at her intake form. Ага, Яна. Isabella Desday. Dang. She's got some funny tasting hats. I think you should get along quite well then. Walked right into that one. Isabella is not your average vampire. She was once the powerful matriarch of one of the most influential families in Europe. She fraternized with popes and kings, and she also wielded great power over the art world.
Some say that she was the model for the Mona Lisa. One of them highfalutin types, huh? I don't think she's gonna like me much. She is as human as any of us, Samuel. I already know you will find a way to relate with her. Карацей, чым складана Ізабела? Ізабела была матрыархам вядомага роду. Яе баяліся і каралі, і святары. Ось, што нават яна магла магчымай мадэлі для Моны Лізы. І што ў яе за праблемы? Так, яна была вядомай фігурай у італьянскім рэнесансе. У нее были некие семейные проблемы праз пакаленне. У нее экзистенциальный кризис вечности. Яна, карацей, яе праблема ў тым, што яна не бачыць сэнсу ў сваім жыцці і па-за жыцці. If you say so. І вось Андрусь кажа, што мы справімся. Ой, выбачайце, для вас, магчыма, гэта ўсё будзе як адно відэо, але на самой справе для мяне тыдня 2-3 прайшло з моманту, калі я выклала першую частку гэтай дэмкі, і я зараз такая, музычка, кайфую. Я просто сидела, слухала. Вось, таму не здзіўляйцеся, што там будзе розніца у тым, як я размаўляю, у тым, як я рэагую, у прынцыпе, у тэмпе маёй мовы, размовы, таго, як размаўляю, і гэтак далей. Просто гэта было яшчэ, кавалачак застанецца з таго моманту, калі я першы раз записывала дэмку, і кавалачак уже, калі я там записывала. Таму што дэмка вялікая, яна выдалася, я не чакала, што яна будзе настолькі доўгай, бо я думала, што нам дадуць нейкую адну справу разабрацца і тыпу ўсё, бо звычайна, дэмка просто табе паказвае, як ты будеш разбірацца з усімі праблемамі, якія ў цябе ёсць у гэтай гульні, але тут нам ось вырашылі даць трошкі больш, і шчыра кажучы, я ўжо просто была вельмі стомленая. Я на усялякі нагадваю, магчыма, хтосьці прапусціў, дарэчы, у тэрапіі вампіра ёсць першая частка, гэта другая дэмкі. Цудоўнейшая Рэгана падарыла мне гэтую гульню. Так што мы ў любым выпадку будзем яе праходзіць. Дарэчы, не забывайцеся, што вы заўсёды можаце мне напісаць прапановы той ці іншай гульні. У нас такое ўжо было, то бок людзі пісалі, што ёсць ось такая гульня. Мне, напрыклад, калі там Chilla's Art, там адну з іх гульняў я взяла, так, пра нашу бедную стрымерку Parasocial. Так мне прапанаваў капітан у каментарах да некай іншай маёй гульні, і таксама, падаецца, пісаў яшчэ ў твітары. Так, і зноў жа добры чалавек мне таксама дапамог, даў украінізатары, каб вось, бо там у Chilla's Art вельмі абмежаваныя мовы, якія ёсць. І такім чынам вось якраз такі. Так, па заявам тэлегледачоў мы гэта ўсё зрабілі. Тое ж самае я бачыла, што ёсць зацікаўленыя людзі ў маленькіх кашмарах Little Nightmares, якую вось ўсё буду ўжо праходзіць, бо ўсё, я магу спакойна, прынамсі пры сваім сетапе, сядзець з кантролерамі, таму я магу спакойна сядзець, гуляць, размаўляць, то бок тут пантафон дапамагае, мікрафон бліжэй, далей, ніжэй, вышэй і гэтак далей. Вось. І таму, калі у вас есть нейкія такія, то мы якраз-таки, я магу іх, не ведаю, магчыма, у будучыні я зраблю нейкую форму, Google форму, ці вы можете там галасаваць за гульню месяца, ці неяк так. І вось, будзе скончвацца адна гульня, і мы будзем распачынаць тую гульню, якая у першую чаргу вам падабаецца. Бо зноў жа, я ў прынцыпе люблю гульні, мне ў прынцыпе цікава розныя жанры даследаваць, бо гэта гульні, гэта
Таксама медыа, вельмі цікавая медыа, гэта спалучэнне аўдыёвізуальнага і так далей. І яна якраз такі шмат чаго, і паўтаруся, спалучае ў сабе. Я, ў прынцыпе, люблю памежныя жанры. Вось, напрыклад, чаму мне так падабаюцца манга-коміксы, так? Гэта мастацтва і гэта пісьменніцтва. Я люблю мюзіклы, таму што гэта таксама гэта кампазіцыя, музыка, гэта якраз такі пісьменніцтва, лірыка таго, што яны спяваюць, гэта тэатральнае мастацтва, пастанова, гэта ўсё, гэта зноў жа пісьменніцтва, каб у прынцыпе сюжэт нейкі быў, гэта праца дэкаратараў, гэта праца касцюмераў, то бок таксама частка візуальнага мастацтва, але ўжо іншым там плане, і гэтак далей. Я у прынцыпе вельмі такія люблю рэчы. Вось, таму даследаваць тыя ці іншыя гульні ніякай праблемы. А калі вы яшчэ там нейкія маленькія гульні тыпу на 1-2 разы, так увогуле цудоўна. Але зноў жа не абавязкова. Бо ў першую чаргу я хачу, каб мы разам з вамі ўсё гэта глядзелі, кайфавалі, пужаліся, магчыма, смяяліся і, в прынцыпе, атрымлівалі задавальненне. Таму, калі у вас ёсць што, гэта была подводка да таго, каб вам просто нагадаць, што вы заўсёды можаце мне напісаць у каментарах, у тэлеграме. Магчыма, трэба тоже нейкую асобную тэму зрабіць, каб там было... Ой, я не ведаю. Выбачаюсь. Такая бадзёрая і ўжо спаць хачу. Карацей. Так. Андрамах нам тут штосьці... Божачкі. Пужалася. Андрамах. Так, ён нам кажа, што мы заўсёды можам папрасіць яго парады, калі неяк згубімся па справе. Так, мы павінны памятаць, што мы не ў адны ў гэтым целе. Так, але я чую гук махання элегантных крылаў. Так, дыхай, Самюль, але... І будь ветлівым. Окей. Кажан. Goodness. So you are the new therapist Andromachos told me of. I was not expecting someone so rugged. Так, гэта Ізабела. Ну, слухайце, такая, канешне, мадама. А яна такая кажа: так гэта ты новы тэрапіст, псіхолог, пра якога мне казаў Андрамах. Я не чакала кагосьці такога патрапанага. Сэм Стенка, да вашых паслуг, мадам. Ты псіхолог? Я тут для гэтага, мадам. Enough with this, ma'am. I am not running a whorehouse. You may call me senora. А яна кажа, каб я не называлі, мадам, таму што яна якраз такі... Так, калі у вас тут дзеці, закройце вушкі, я перавяду гэтае слова, як яно ёсць. Калі хтосьці не ведае, ёсць такое цудоўнае беларускае слова «вылежанка». На жаль, я не ведаю правільнай формы ў мужчынскім родзе. Мы не сяброкам, як мы казалі, «вылежан», нешта такое, или просто так «вылежанка». І ўжывалі гэтае слова. Вось. Як называецца вясёлае месца, дзе шмат вылежанак, я не ведаю, але ёсць вельмі не такі... нелітаратурнае слово, скажем так, якое называецца блядоўня. Вось. Вось яна якраз такі кажа, што яна не гаспадыня такога вясёлага месца, а таму мы павінны называць яе сеньора. Ну, будзем называць сеньора Ізабела. Ну, просто спадарыня Ізабела. Вось усё. Мне цікава, вось тут просто варыянты, дзе слова сеньора вымаўляецца, тэхнічна так, але ўсё роўна неправільна. І я не ведаю, гэта такі наўмысны жарт пра тое, што амерыканцы вельмі дрэнна спраўляюцца там з імёнамі на іншых мовах і ўсе гэтым.
Я... Ну, давайте вось гэта более-менш. All right, Sinora. Sin Nora? Must you assault my ears with your Neolithic grunting? А яна абразілася, вядома, она такая: Сінора? Ты толькі што абразіў мае вушы сваім гэтым даістарычным неалітычным гралінтинг, ну, типу, рыканьем. I'm doing the best I can. Я раблю ўсё, што магу. Then speak properly. Repeat after me. Ну, тады кажы ўсё правільна, паўтарай за мной. Signora. Сіньора. Скажы гэта. Signora. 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 Сіньора, сіньора. Signora? О! Porca miseria. This is not going to be easy, is it? Яна нешта кажа: айсці боженькі, гэта не будзе так проста, правда? Therapy ain't never easy, Signora. Яна кажа: ну, тэрапія ніколі не бывае простай, сіньора. So, therapy is always easy then. Я заблыталася. Што тады тэрапія заўсёды простая? I said it ain't never easy, Signora. Ай, нідзе, гэта яна не зразумела. Is therapy easy or is it not? Яна пытае: тэрапія простая ці не простая? Not, I guess. Мне падаецца, не простая, кажа Сэм. Oh, how are we to examine my inner demons if your own speech is so diabolical? Як мы разбярэмся з маімі ўнутранымі дэманамі, калі твои размовы такія дыябалычныя? You know what? Let's start over. Яна кажа: ну, давайте пачнем нанова. Greetings and salutations, Signora. I am most honored to receive you in my humble office. Ну, он кажа: шчыра вас вітаем, сеньора. Я вельмі... Ну, гэта вельмі вялікі гонар сустрэць вас тут, прывітаць вас у вось маім офісе. Very well. I suppose it will be. От бачыце, даў Андрамах параду, што трэба быць ветлівымі. І от жанчынка як расквітнела сразу така. Ну, мне падаецца, так і ёсць. I'm just here to help, Signora. It says here on your intake forms that you've been having a tough time lately. Я тут для таго, каб вам дапамагчы, сеньора. У вашай справе напісана, што вы апошнім часам у вас цяжкія часы. A tough time. Indeed, yes, it has been a tough time. The realization that not only am I a corpse, but that I have been a useless corpse for nearly 400 years is a tough time. Ну, Ізабела не згодная з выразам «цяжкія часы» так замалы, таму што яна кажа, што мало таго, што я асазнала, што я труп, так, памёрлая, нябожчыца. Ось, цудоўнае ж ёсць слова. Дык мало таго, што яна, ну, бескарысная нябожчыца, якая ўжо 400 гадоў нічога не можа, тыпу, зрабіць. Дарэчы, маленькае прызнанне, я блытаю па-ангельскі сотні і тысячы. Таму 100 і 1000 я увесь час... Хай будзе 400 гадоў, господі, боже мой. Не, ну 4000 не можа быць. Тады 400. So what's it off this feeling that you're a corpse? Што якраз таки прыхоўваецца за вось гэтым пачуццём таго, што вы I нябожчыца? saw a film at the cinema. Так, я бачыла кіно ў кінотэатры. Hey, I love the cinema. Абажняю кінотэатры. Так, мы з яе можам сувязь праз фільмы, мы можам праз актораў і праз голлівудскі гламур. Я нават не ведаю. Давайте, можа, пра фільмы? Many of our kind are movie buffs. What are some of your favorite films? Вот. Яны пытаю, якія ваші любімыя фільмы? I would hesitate to say favorite, but there are some films that are more acceptable than others. Я би не використовувала слова «любимые», але некоторі фільми більш приймальні, ніж інші. For instance, Beneath the Velvet Dusk or In Search of Sadness are engaging explorations of the mortal condition. Ну, вогулі не дупляю, про які фільм я накажу. Oh, I ain't heard of them. You ever seen The Three Stooges?
мы з Сэмам Сценкай маем адну цэлю на дваіх, але Three Stooges, господі, гэта фільм пра там тры актора-браты, яны ў камедыйных тыпу скетчах калісьці здымаліся, там буфанада, шмат фізічнай камедыі, гэта вось гэта. Я, ну, правду кажучы, не вельмі разбіраюся ў фільмах, у вэстэрнах, класічных вэстэрнах, то бок некаторыя ты вядома бачыла, але ну, у тэму не паглублялася. Тыпу макаронныя вэстэрны я таксама, што там італьянцы здымалі, ні халера, ні бельме. Utter vulgarity. I do not waste my time with such nonsense. І яна кажа, што фу, якая вульгарнасць, я не вытрачаю свой час на такія бздуры. З іншага боку, калі ты вампір, і у тебя есть весь час, ты можаш на любой бздуры его вытрачаць. Alas, these Stooges 3 would be preferable to the abomination I saw at the cinema that made me realize just how dead I am. Яна кажа, ну, што яна можа такія бздуры паглядзець, але яны якраз такі павінны быць настолькі добрымі, як тое, што яна бачыла ў кінотэатры і што ёй дазволіла зразумець, наколькі яна It мёртвая. was a most terrible film, one that shook me to my core. The pain of it lingers with me still 5 years later. Гэта быў жудасны фільм, толькі ён якраз такі меня, ну, шакаваў поўнасцю, так, ад галавы да пят, і што якраз такі боль ад гэтага фільма, яна, ну, да гэтага часу прысутняя, хоць прайшло ўжо 5 гадоў. Movies can be pretty powerful. Heck, I remember seeing one of the first films. There was a train coming right for the audience. We thought we were dead for sure. Ну, ён як кажа, што так, магія сінематографа, і якраз такі, што ён бачыў адзін з самых першых фільмаў, так, гэта «Прыбыццё», калі хто не ведае, гэта калі цягнік едзе. І якраз такі ён думаў, што мы ўсе думалі, што мы зараз памрэм. This film was not powerful, it was meaningless. It said nothing, did nothing, less than nothing, as loudly and garishly as possible. Ну, яна кажа, што гэты фільм ніякі ён там, знаеце, магію сінематографа не паказвае, што ён бессызноўны, ён нічого за сабой не нясе, нічога не робіць гледачом, таму фігня. And the audience, fools that they were, cheered, applauded this desecration of the mind. І яна не разумее, што божа, што гэта была за аўдыторыя, яна апладавала гэтаму? I hate this film with all my being, for it has done the cruelest thing. It has revealed the dark truth. This life that I cling to has no purpose. І яна кажа, што яна ненавідзіць гэты фільм, таму што ён зрабіў з ёй вельмі дрэнную рэч. Ён ей паказаў цёмную праўду пра тое, што яе жыццё не мае сэнсу. Dang, what the heck was this movie? Божа, што ж гэта за фільм? Space Wars. Rise of the Spacewalker. Я вибачаюсь. Шчыра кажу, праўду кажучы, выбачаюсь, я блытаю шчырую праўду, потому што шчыра гэта просто іскренне. Таму праўду кажучы, я зусім не чакала, што тут у нас будзе спасылка на «Зорныя войны» Star Wars. І тут раз of the Skywalker павінна быць. Калі я не памыляюся, гэта эпізод 4. Не, ці эпізод 4 быў «Новая надзея», а гэта быў эпізод 6. Тут з'явіўся Рудзі, які якраз такі ў Star Wars гуляе. Здароўкі, дядька. Магу блытаць эпізоды, але я памятаю, я была маленькая, і мой дзядзька даў мне касету з 4 эпізодам. Мне падаецца, можа, яна ў мяне ўсё яшчэ ё. І я, канешне, тады такая, вау, а я, ну, яшчэ дзіцёнак, то бок. І я такая, і всё, адна з гіперфіксацый тут ужо. Ну, зноў жа, сусвет «Зорных войн» я даследую вельмі
непаслядоўна, толькі тыя моманты, якія мне цікавыя і падабаюцца. Вось. Ну, окей. Просто тут яшчэ у чым соль жарту для тых, хто не разумее. Я такая, не падумайце, што я займаюся, як гэта будзе правильно сказаць, вуменсплеймінгам, так? Я не лічу вас за дурных ці неадукаваных. Я сама просто по сабе такая, што мне трэба... Я люблю інфармацыю, так? Вось гэта мой аўтыстычны перк. І я люблю збіраць інфармацыю, я люблю дзяліцца гэтай інфармацыяй. Вось. І якраз такі проста, калі быў першы сняты вось гэты 4-й эпізод, вядома, ён стаў вельмі папулёвы, і была праблема якраз такі з тым, што Галівуду гэта не падабалася, таму што гэта быў тыпу вось такі танны фільм, танны не ў сэнсе, што там мала грошай каштаваў, а ў сэнсе, што вось якраз такі там не было глыбеліні, высокага сэнсу, пра космас. О, гэта космаопера. Так, гэта такі, гэта не навуковая фантастыка, што лічыцца сур'ёзным, а космаопера больш такі папулёвы жанр, просты жанр, больш, як гэта сказаць, забаўляльны жанр. І таму так Лукас, канешне, сутыкнуўся з вялікай хваляй хейта, калі ён зняў, да, і што гэта проста забаўляльны попкорн-муві, вось. І на прэміі «Оскар» таксама там не хацелі выдвигаць гэтыя фільмы, таму што вось яны такія фу. І гэта іранічна, што Ізабела наша, да, сеньора Ізабела, якая такая, божа, вось гэта все вульгарнасць, пошласць. І яна выбірае такі фільм, як фільм, які да, расплюшчыў ёй вочы на ўсё. Ён такой, пачакайце хвіліначку, касмічныя войны? Вялікая прыдуманая навуковая франшыза? Ну, яна кажа, што так, бо, як їй падаецца, трэба якраз таки разбірацца ў сучаснасці, в сучасным кіно. Але гэта той фільм, які якраз таки быў прычынай вашага асабістага крызіса асобы. Mind your tone. Do not think me a fool. I know it was not high art. Яна кажа, так, ты гэта, ротик, оф, не трымай мяне за дуру. Я разумею, што гэта невысокае мастацтва. The money it made, it would make even the Pope blush. Але столькі грошаў зарабілі, нават і папа бы зачырванеўся. Stinking trash. This is what the people want. Вось гэта смердючае смецце, вось гэта людзі хочуць. I understand now. My attempts to infuse art with meaning were pointless. All that I am, all that I ever was, is dead. Ей не ў тым плане, што ей спадабаўся гэты фільм, а тое, што яна зразумела, што людзі гатовы жэрці гаўно, і што вось яе ўсё такая адукаванасць, яе духоўнасць, вось разуменне, што такое сапраўднае мастацтва, усё гэта мёртва. Людзям яно не патрэбна, а значыць, яна вось мёртвая, непатрэбная. Once I elevated art, and all the world benefited. Why have I lost my power to elevate art now? Ну так, яна была прапісана, падаецца, ў яе справе, што яна... Зараз, да, нават мы можам глянуць. Вось. Вось, што яна якраз таки ведае шмат пра гісторыю, мастацтва, музыку і філасофію. І якраз таки тут яна кажа, што раньше яна магла якраз таки займацца мастацтвам, ну, той бок не асабіста, а вось, ну, мецэнаткай быць, да, прадвігаць нейкае мастацтва, а цяпер якраз такі яна згубіла гэтую магчымасць, згубіла сваю моц. It was all for nothing. What good was guiding Da Vinci when they sell the Mona Lisa on beer coasters? І ўсё гэта знікла.
у чым была які быў сэнс дапамагаць да Вінчы, калі ён прадаў Мону Лізу Піркостарс, я не ведаю, як гэта перакласці. Should not be so. Art should have meaning, purpose. Beauty should expose truth. Ага. Так не павінна быць. Мастацтва павінна быць з сэнсам, з мэтай. Прыгажосць павінна адкрываць праўду. But it seems I am just a dead woman. A walking corpse who is not worth listening to. I should walk into the sun. Але выглядае, што я проста памёрлая жанчына, проста хадзячы труп, якога не варта слухаць. А я павінна пайсці на сонца, на сонейка. Just a sec, Senora. You're a smart lady, but you've been saying some stuff that just ain't true. Let's go over what you just said. Ну, кажа, секундачку, ви розумна жанчына, але ви кажаце рэчы, якія не з'яўляюцца праўдай. Давайте разберем то, што ви сказалі. You see, I understand now. My attempts to infuse art with meaning were pointless. All that I am, all that I ever was, is dead. Так, ось у нас ідзе паўтарэнне. Што гэта будзе ў нас? Блін. Я толькі лейблінг добра Носферату гэта калі у нас чорна-белае мысленне, лейблінг гэта калі мы про сябе гадасці кажам. Давайте проверочку зробім. Ну вось якраз таки мы адмаўленне ад пазітыўнага у нас ёсць. Што у нас ёсць? Носферату гэта так. Ага, А, вось я просто не забачыла. Ну вось гэта або контрол фэлася, мне падаецца, ці вось якраз таки пазітыўнасць. Так, гэта тое, што павінна. Гэта вось гэта, мне падаецца, ці вось гэта. Ці нават Носферату. Нет. For such a complicated woman, the answers are overly simple for Senora Deste, are they not, Samuel? You see, I understand now. My attempt once, I elevated art, and all the world benefited. Why have I lost my power to elevate art now? All the world benefited? There's a lot of people, and they got a lot of different preferences. You can't get them all, can you? Ну, яна кажа, што вы не можете, спадарня, ўплываць на думкі ўсіх людзей. Што якраз такі ў нас ёсць шмат людзей з рознымі якім падабаецца рознае. Так, мы не можам якраз такі захапіць іх усіх сваёй адной думкай. But I could, once upon a time. Але я магла калісьці. You can't reach everybody, Senora. I hadn't even heard of the Mona Lisa until about 1911. Він каже, ви не можете усіх захапіць. Я не чув про Мону Лізу до 1911 года. Did you have any schooling whatsoever? Яна питається, навчався No, увогулі. I didn't. But I don't think anyone in my time knew about the Mona Lisa either. І я не вчився в школі, але я не думаю, що хтось у мій час увогулі чув про Мону Лізу. Oh, how wonderful. You add to my despair. I'm saying you can't reach everyone, even in your own time. Так що навіть у свій час яна не могла повпливати на всіх. That is true. I doubt the rabble had much of an opinion about the so-called great masters. We only know what we know. But you were saying, It was all for nothing. What good was guiding Da Vinci when they sell the Mona Lisa on beer coasters? Так що все було... come on now. Just because the Mona Lisa's been on a coaster doesn't mean that's all it's ever been for.
Так, ён кажа, што яна губляе пазітыўныя думкі, што яна навошта ўсё гэта было рабіць, калі ўсё так дрэнна, ён ёй кажа, што не, што толькі таму, што Мона Ліза зараз там дзесьці вось там, і гэта не значыць, што ўсё астатняе было дарма. I think you might be downplaying just what an impact you've had on the world. The world needs no help from me to reduce my life's efforts to cheap commodities. So just because something gets printed on a t-shirt, that cancels out everything that's good about it? Ага, і яна тлумачыць, карацей, ей не падабаецца, наколькі я разумею, вось гэта поп-культура, вось масавасць гэтай поп-культуры, і ён кажа, ага, то бок, калі штосьці надрукавана на цішотках, то ўсё, яно вытрачае сваю некую вартасць. Yes, that is exactly what it does. Ось яна і кажа, што так, губляе сваю вартасць. And I thought I was good at disqualifying the positive. Сэм кажа, што ого, а я-то думаў, што гэта я якраз такі адмаўленне ад пазітыўнасці займаўся. It should not be so. Art should have meaning, purpose. Beauty should expose truth. Вось гэтая думка, што мастацтва павінна быць вось такім, гэта вось якраз такі павінны быць, вось гэта should statements. You're saying art should have meaning and purpose. But does all art need those things? І сам задае добрае пытанне, ці ўсё мастацтва павінна быць такім? What is the purpose of creation otherwise? А яна кажа, а тады навошта ствараць, калі нічога пад сабой не мае? How about if I just like doodling? Ain't that a good enough reason to draw? А што калі мне падабаецца проста нешта калякаць-малякаць? Што гэта дрэнная некая нагода, каб пачаць маляваць? It is a pointless reason. Яна кажа, што гэта бессэнсоўна. Maybe I want to do something pointless. All I'm saying is that I don't have the same shoulds you do. І ён і кажа, што а можа мне хочацца зрабіць нешта бессэнсовае. І я кажу проста, што ваше павінна не такое, як маё. Perhaps you should. But I don't. I'm gonna do what I'm gonna do. Яна кажа, што я буду рабіць то, што я хачу рабіць. Which is speak like a peasant. Ага, і яна кажа, напрыклад, размаўляць як красцянін. Heck, that's what I am, senora. Ain't nothing gonna change that reality. Let's get back to what you were saying. Ён кажа, так я і ёсць, типу, красцянскае дзіцё, і гэта ніяк не зменіць рэальнасць, нашу рэчаіснасць, таму вернемся да таго, што вы It кажаце. seems I am just a dead woman. A walking corpse who is not worth listening to. Ага. I should walk into the sun. Мне падаецца, здесь будзе лейбелінг, так, яна ось навешвае на себя, хто яна такая. Now why have you gotta go and call yourself names? І ось ён і пытае, чаму вы якраз таки даёце сабе нейкія They назвы? are not names, they are my reality. I am a dead woman, and I am a corpse, am I not? Яна кажа, што гэта не нейкі там, типу, мянушкі ці яшчэ што. Гэта мая рэчаіснасць. Я мёртвая жанчына, і я труп. Ці не так? Is that all you are? І ось сам задае пытанне. І гэта ўсё, што? Чым вы з'яўляецеся? This is how I am defined by the world. І яна кажа, што так, гэта так, як мяне апрадзяляе гэты свет. Seems to me you're the one using them names. Hell, I think I'd be a little afraid of calling you a corpse. Вот. Але Сэм кажа, што гэта не так свет яе апрадзяляе, гэта яна сама сябе так называе. І што ён кажа, ох, пекла. Я кажа, нават баюся называць вас трупам. As you should be. Allow me to continue. Напросіць дазволіць скончыць. Just a sec, senora. You're a smart lady, but you've been saying some stuff that just ain't true. Let's go. You see, I understand now. My attempts to infuse art Вось. were pointless. All that I am, all that I ever was, is dead. Так, я, падаецца, брала гэта, і гэта не падашло. На свірату? You don't seem Так. that dead to me. We're having this conversation, ain't we? You ain't just lying there decomposing. Ён кажа, што вы не выглядаеце для мяне такой мёртвай, што ў нас мы з вами размаўляем, што вы не проста там ляжыце і вось так кветачкі ўдабраваеце. It is no different. I might as well be rotting in the ground. Яна кажа, што яе жыццё не мае ніякай розніцы з тым, калі б яна проста ляжала ў зямлі. I think you might get pretty bored. І ён кажа, што тебе проста марудна. Are you getting smart with me, boy? Яна кажа, ты што, разумнічаеш? Look, I'm just talking facts.
If you're saying all you are is dead, I think you might be doing some Nosferatu thinking. It ain't black and white, you're here. Ён кажа, паглядзіце, я просто гляджу на факты. Калі вы кажаце, што вы не што акрамя таго, што вы памёрлая і нічога не мае для вас ніякага сэнсу, то ён кажа, што у вас гэты вось думкі Носферату, яны чорна-белыя, так сказаць, палярныя, і вось якраз такі таму яна і прыйшла праз гэта. Так. You make me sound rather mad. Like an old woman, railing at the world, screaming into the void, all to no purpose. Она каже, што калі верыць словам Сэма, то падаецца, нібы яна проста вар'ятка. Тыповая старая жанчына, якая нешта там буркоціць і лямантуе на гэты свет, без някай там нагоды, ось усё ёй проста не падабаецца. Look, Senora, all I'm trying to do is show you where you're a little rigid in your thinking is all. І ён кажа, што сеньора, нічого такога, я просто намагаюся вам паказаць, дзе ваше мысленне, трошачкі не такое, як трэба. You're expecting a lot from the world and a lot from yourself. It ain't no surprise that you're going to be disappointed over and over again. Сэм кажа, што яна чакае вельмі шмат ад цяго свету і ад самой сябе. Таму не трэба здзіўляцца, што яна будзе кожны раз толькі што расчароўвацца ад таго, што адбываецца, і што яна не можа на гэта ўсё паўплываць. I suppose that is some insight. Indeed, I have been in a state of disappointment from the moment I was 16. І яна кажа, што так, у гэтых словах ёсць ўсё ж такі і кропля правды, таму што яна якраз такі вось у стане расчаравання была аж са сваіх 16 гадоў. А гэта было колькі гадоў назад. What happened when you were 16? А што здарылася, калі вам было 16? I got married. Каже, ажанілася. Слухайте. А що я кажу? Розумію. I think I get it. Сам каже, здається, я зрозуміла. Absolutely do not get it. You are a man. Вона каже, ні, ти не зрозумів, ти мужчина. Well then, help me understand. Ну, тоді допомогиш життя мені зрозуміти. Frankie, my husband. He taught me the meaning of disappointment. Френкі, мой муж, якраз таки він їй показав значення слова розчарування. He taught me the world was built upon lies. These things men proclaim as values. Truth, beauty, the spiritual. They were all fiction. Ён паказаў ёй, што свет поўны і лжы, што вось гэтыя благадзеці, праўда, прыгажосць, духоўнасць, усё гэта было прыдумкай. But if men did not live according to principle, I would. I would set the example and shame them all. Яна кажа, але калі мужчыны не жывуць па нейкім прынцыпам, яна будзе жыць. І што якраз такі яна стане прыкладам, і яна будзе іх сароміць. Yet, what a fool I have been to think humanity had greater aims. Ну, і якраз такі яна кажа, ось, от гэта я, канешне, дурніца была, думаючы, што чалавецтва будзе лепей. So, what's this greater aim you're talking about? Ну, і што яна мае на ўвазе? I received a humanist education as a child. I was taught that the pathway to God was through rationality and a questioning mind, not slavish devotion to tradition. Яна кажа, што яшчэ будучы дзіцём, яна якраз таки атрымала гуманістычную адукацыю. Ну, тут трэба зразумець, гуманістычная у той час, гуманізм, так, гэта якраз такі, што само з'ява як гуманізм, я маю на ўвазе, гэта сюды суадносіцца. У нас ёсць гуманістычная можа і філасофія. Я ведаю, што ёсць гуманістычная псіхалогія. Таксама цікавая рэч. І яна кажа, што якраз такі шлях да Бога,
Господи, выбачайце, я такая, конечно, тут... Ой. Карацей, яна мае на ўвазе, што яна атрымала вельмі сучасную адукацыю для таго часу. І як ёй здавалася, шлях да Бога, да нейкай вышэйшай сутнасці, ён ідзе праз нейкае рацыянальнае мышленне, так, рацыяналізм ёсць такое, таксама была... І якраз таки пра розум, які вось намагаецца задаваць пытанні, цікавіцца гэтым светам, а не праз пакорлівасць ці якраз таки нейкія традыцыі. Вось. This world is not Eden, but it could be. Or so I thought. Гэты свет не з'яўляецца раем, але ён мог, прынамсі, я так думала. То бок вы кажаце пра літаральны шлях да Бога. No, fool. A pathway to godliness. To live according to our natures. Our true natures. Яна кажа, не, дурненькі. Я кажу пра шлях да узвышэння. Каб жыць якраз такі па нашай правдзіўнай натуры. Пакуль не разумееш, правду кажаш? Занадта смешна. Карацей, да, Адам і Ева, калі жылі ў раю, яны былі голыя, таму што яны тады не ведалі пачуцця сораму, і таму, так, адзенне не мела ніякага сэнсу. Толькі калі яны былі ўжо адправіліся на землю, яны такія, ой, блін, нешта холадна, голадна, і ўвогуле мы голыя і смешныя. Ён кажа пра тое, щоб быць вампірамі і ці пра тое, каб быць італьянцамі. Я не думаю, што пра нудыстаў, хаця гэта было бы вельмі пацешна, калі ўсё, што яна мае на ўвазе, гэта быць голенькімі. Але я думаю пра тое, каб быць вампірамі. Come now, boy. Nothing could be further from natural. Ага, она кажа, што нішто не можа быць далей ад таго, як быць натуральнымі, прыроднымі, чым быць вампірамі. Ага. All this foolish hissing and copulation and blood drinking does not bring us closer to God. То есть вось гэта дурненькая хіс, гэта шыпенне, што да, вось гэта ўсё там смактанне крыві, да Бога, да сутнасці Бога нас не давядзе. Але гэта дасць нам больш часу, каб знайсці гэты шлях. І ён кажа, што распавядзі мне тады пра гэты шлях Бога, што ты думаеш, як мы можам яго знайсці? I've always known that we can find our way back to God by fulfilling our human potential to be the greatest souls possible. Яна кажа, што я заўсёды ведала, што мы можам знайсці наш шлях да таго, каб стаць Богам, зноў жа, вывысіцца, а якраз такі, калі мы скарыстаемся нашым чалавечым патэнцыялам і будзем найлепшымі душамі пры магчымасці. Гэта у нас... Што гэта у нас можа быць? Гэта і кантрол можа быць. Гэта можа быць і на страту. Контроль. Він каже, ви думаєте, ми маємо стільки, тут навіть не контроль, скоріше буде, хутчэй за ўсяго, тут буде уплив. Ви думаєте, що ми настільки впливові на те, що відбувається у нашому житті? Нам треба бути просто ідеальними, і тоді ми знайдемо наш шлях до узвишення? Для мене це відовочно, каже Ізабела. Senora, if that's how it is, it ain't no wonder you ain't forgiving yourself or anyone for the slightest mistakes. Ну, яна якраз таки і каже, што калі так усё, то нікого не здзівіць тое, што яна не выбачае ні сябе, ні іншых, нават за самыя маленькія памылкі. I would ask myself if anyone really has that much control. But keep talking. Так, я бы ўвесь час сябе пытаў, ці хтосьці мае такі ўплыў на гэта ўсё, але працягвайце гаварыць. I have always known we must master ourselves and our baser instincts.
Virtue must triumph over vice. Ну, і вона каже, што мы заўсёды павінны былі якраз такі выбачайся, перабагчы свае самыя базавыя інстынкты, што якраз такі вось гэта ўсё не. You know there have been many entities over time that have tried to control humanity. They have all failed, and the Signora would do well to remember it. Гэта все еще контроль был, уплыв. I have always known we must master ourselves and our big. It's been around a while, Senora. In all that time, when have we mastered ourselves and our baser instincts? Ну, і ён каже, што, ну, яна каже, я заўсёды ведала тады, і ён мне пытае, што вы тут ужо не першы год на гэтай зямлі. І вось за гэта ўсё за гэты весь час. Калі ж мы павінны пачаць вось гэта? Душыць свае базовыя інстынкты і ўсё гэта такое. Not a single day. Men especially have no bottom to their depravity. Я выбачаюся, яна кажа, што ніколі мы гэтым людзям не займаліся, не бароліся за сваімі гэтымі ўсімі інстынктамі, асабліва мужчыны. All right, fair enough. So us fellas have disappointed you every day for a few hundred years, right? Ну, яна кажа, што, ну, это справядлівая заўвага, і яна кажа, што наш род, ну, типу, мужчынскі род, расчароўвае яе кожны дзень, якраз такі ўжо на працягу вось гэтых 400. Ain't that proof that nothing you do is going to change that? І ён кажа, ці не гэта доказ таго, што што б ты не рабіла, нічога не зменіцца. An evil thought, Mr. Sam Walls, but true, I concede. Яна кажа, што гэта, канешне, ну, злая думка, але яна якраз таки кажа, што, да, бачыце, уже зменьваецца наша жанчынка, кажа, што, ну, падаецца так, правда. We're in agreement then. It's a little bit of a control fallacy. Do you think that's going to change because of you? Ну, ось яна кажа ей так, што, да, гэта якраз таки кантроль, памылка контроля і уплыву, думаючы, што ўсё можа змяніцца толькі праз цябе. Well, let's keep going. Але працягваем. I have always known that the earthly lives we lead are disgusting, and only war and death can come of them. Яна кажа, што яна заўсёды ведала, што наша зямное жыццё якое мы вядзем, яно мярзотнае, што толькі смерць і вайна можа якраз такі, ну, пакончыць з гэтым. Hold up just a sec there, cowpoke. You really think all we can do is sow death and destruction? Ну, ён кажа, пачакай. Ты думаеш, што толькі што мы можам рабіць, гэта якраз такі, ну, распаўсюджваць смерць і разбурэнні? I do not poke cows. Do I look like a farmer? Come on, Senora. You've been alive to see what? 15, 20 billion people live and die? Він каже, ну, слушай, спокойся. Ти ось, ну, живеш, каб побачити, як 15-20 мільйонів людей живуть і помирають? You really saying death and destruction is all each and every one of them ever amounted to? Ти реально кажеш, що смерть і розбурення – гэта ўсё, што кожны з іх можа зрабіць? Well, perhaps not individually, but as an immortal, I look at the greater arc of history. І вона каже, што не, ну, не кожны можа так толькі рабіць, да, там, забіваць кагосьці, разбураць, але як бессмяротная яна можа глядзець на гісторыю агулам, так? Well, most of us ain't looking to contribute to the greater arc of history, but that don't mean life's pointless. І, ну, і сам я кажа, што, ну, але мы так не робім, так? Мы не глядзім на гісторыю агулам, мы не намагаемся, каб частка нашай гісторыі была там найлепшая, найвышэйшая, мы просто, тыпу... Але ад таго, што мы не намагаемся гэта зрабіць, нашае жыццё бессэнсоўным не стае. That's some Nosferatu thinking, I'll tell you what. But let's continue. Ну, это так. I have always known the people have become fat and lazy, and living within the Garden of Eden is impossible in such a state. Я заўсёды ведала, што людзі стануць тоўстымі і лянотнымі. І што жыць у райскім саду
будзе немагчыма ў такім стане. Это працягвае наспіра... Не. Our esteemed client is very good at coming up with names for other systems. Perhaps you can... I have always known the people have become Ну да, вона про інших так каже, я забыла. Sounds to me like you're coming up with labels for kicking people out of the Garden of Eden. Я забыла, што лейбелінг можа быць не толькі на сябе, але на іншых. Так. Ён кажа, што якраз такі, што яна толькі вось і чакае, каб павыганяць людзей з райскага саду, і вось каб гэта ў ёй атрымалася, вось яна дае ім нейкія Is that ярлыкі. all we amount to? Fat and lazy? Гэта ўсё, з чаго мы састаем з тлушчу і ляноты. Look around your own country, boy. Look at me. See my disgusting rolls and saggy features. Паглядзі на сваю краіну, паглядзі на мяне, паглядзі на маі мярзотныя складкі і непрыемныя рысы, і абвіслыя рысы. Блін, яна мяне цытуе, мне не падабаецца. Would you let me into the Garden of Eden? Ці ти пусціў мяне ў райскі сад? Well, sure, why the heck not? Конечно, чаму не? I am glad you are not the gatekeeper then. You rather have a gatekeeper who wouldn't let you in? Listen, Senora, you gotta go easy on yourself with them labels. Ну і ён кажа так, што яна павінна суадносіцца да сябе неяк больш мякчэй, бо калі яна будзе больш мяккая для сябе, яна будзе больш мяккая да іншых, і вось якраз такі, да, не будзе сабе нешта забараняць. Well, let's keep talking, though. I have always known we should act with dignity if we would take our place at God's side once more. Ну это ж... I think this here's the meat of it, Senora. The filet mignon. I fear your French is even worse than your Italian. Я боюся, твоя французская мова хуже за твою итальянскую. Ой, у меня непрыгожий акцент. Я неяк памятаю, у нас на занятку я один раз нават амаль не расплакалася, ці ледзьве. Як правильно казаць? Я блытаю ледзьве амаль, выбачайце. Таму што моя настаўніца французскай мовы, яна вось мне прымушала ўсё казаць, а у меня драўляны язык, і у меня мой прононс быў недастаткова чысты і прыгожы, і так. І мне так было сорамна, што я пачала хвалявацца і так далей. Цікава, калі б я запісала гімблей на французскай, як бы гэта гучала? Салют! Bonjour! Je m'appelle Catherine! Мне так падабаецца, калі на іншых мовах зменьваецца голас неяк так. Цуд. Here's the thing, Senora. Who came up with all them shoulds that'll take you to God? Он кажа, глядзі, якая справа. Хто вось якраз такі, прыйшоў да высноўку, што з вось гэтымі павінна, што і гэтыя павінны цябе правядуць да Бога. The greatest thinkers of history that I studied in my youth. Plato, Aristotle, Cicero, Aquinas. І яна кажа, што гэта ўсё праз якраз такі самых знакамітых філосафаў у гісторыі, якіх я навучала у сваёй маладосці, што гэта Платон, Арыстоцель, Цицерон і Акваніс. Выбачайце, я, можа, просто не ведаю, як іх перакладаць, можа, ведаю, хто яны такі. Sounds like a bunch of dead guys to me. They really had it all figured out way back when, huh? Гучыць для мяне як цэлая суполка памёрлых чалікаў. Яны якраз такі, яны сапраўды пра ўсё дагадаліся ў жыцці тады, так? Well, of course not. How foolish do you think me? Я кажу, што вядома, што яны не пра ўсё тут. Not at all, Senora. Just questioning where all them shoulds are coming from. But let's keep going. Просто ён кажа, што ён не лічыць яе дурной, просто намагаецца зразумець, адкуль усе гэтыя павінна пайшлі. So you think you are so very clever, do you, boy? That by pointing out my distortions, you have won? Так, яна кажа, а що ти думаєш, що ти тут самий розумний, хлопча? Тоді, коли ти усе якраз таки, перевернеш усе мої ніякі думки, то що, ти переможеш? That is where you are truly the fool.
I already know how wrong I have been, that I have been chasing an impossible fiction all my life. І вона каже, ха-ха, вось тут ты не паспеў, я сама ведаю, наколькі я не правая была, і што я как раз таки у яку, што, боже, як я гэта прыгожа перакласці? Карацей, праз тое, што яна была неправая, яна ператварыла сваё жыццё на нейкую прыдумку, і якраз такі гэтым яна ўскладніла сваё існаванне. Indeed, I now believe that even if we did follow the pathway to God, once we reach the end, we would discover that he, too, was a work of fiction. І яна кажа, што вось цяпер я веру, што калі мы пойдзем шляхам да Бога, што калі мы дойдзем да канца, то мы якраз такі адкрыем для сябе, што гэта ўсё было выдумкай. When I say God, I mean goodness, propriety, intelligence. God himself is a lie. Калі я кажу Бог, я маю на ўвазе дабрыню, розум і так далей, што сам па сабе Бог гэта хлусня. I see. So you've lost your faith. Я бачу, то бок ты згубіла сваю веру. Yes, it has crumbled to dust, much like myself in this fat, wretched old body. Яно ператварылася на пыл, якраз такі, як і я у гэтым тоўстым, у гэтым тлустым, зморшчаным старым целе. Зморшчыкі, не маршчыны, зморшчыкі. And truth are lies. Ideas developed by ugly men to justify their existence. А вось мы падышлі да пытання індустрыі прыгажосці, што ёй збольшага кіравалі мужчыны і кіруюць да гэтага. Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Яна кажа, што прыгажосць і праўда гэта ўсё хлусня. Што гэтыя ідэі якраз такі былі, як гэта сказаць, гэтыя ідэі былі прапанованы непрыгожымі мужчыны, якія намагаліся неяк патлумачыць сваё існаванне. While we occupy ourselves chasing those ideals, they create space wars to leech our money and our vitality. Пакуль мы сябе абмяжоўваем гэтым намаганнем якраз-такі пераслядання гэтых ідэалаў, гэтыя людзі ствараюць касмічныя войны, каб якраз-такі забраць нашы грошы і паўплываць на нас. Я не знаю, выбачайце, віталіці, я не ведаю, як перакладаецца, хаця мне падаецца, гэта нешта з лацінскай ўжо мовы. They call me judgmental, while they created the false ideal to judge against. Толькі падумаць, яны называюць мяне асуджальнай у той час, калі яны создалі несапраўдны ідэал, праз які яны асуджаюць у адказ. You don't think I'm judgmental, do you, boy? Ты ж не думаеш, што я асуджальная, так, хлопча? Ты нічога не робіш, акрамя асуджання? Я не бачу кагосьці больш асуджальна, чым ты. I wouldn't put it that way exactly. Я бы так не сказаў. Besides, I ain't gonna call you names. In fact, that's where I think I want to challenge you. Ось. Акрамя гэтага, я бы не даваў табе нейкія ярлыкі. Больш таго, гэта то, дзе я якраз такі буду выпробаваць цябе. Senora, I think the person you're judging more than anyone is yourself. Сеньора, як мне падаецца, асоба, якую ты больш за ўсяго асуджаеш, гэта ты сама. I know you got raised with all them high ideals, so of course you're getting disappointed when nobody can reach them. Я разумею, што ты вырасла на гэтых высокіх ідэалах, і таму, вядома, ты вельмі расчароўваешся, расчараваная, што ніхто іх не намагаецца дасягнуць. That's some heavy pressure. Not just on them, but on yourself. Гэта давольна моцны ціск. Не толькі на іншых, але і на сябе. I'd ask yourself what all that pressure's doing for you. Is it bringing you any satisfaction? І мне цікава, ці гэты ціск штосьці робіць для цябе.
ён дае табе пачуццё задавальнення. We can't always control what things are gonna be. Мы не можам увесь час кантраляваць рэчы, якія будуць самі па сабе. This is not acceptable. Гэта непрымальна. Па-па-па-па. I got some bad news for you, Senora. None of us really has the power to change the world on our own. Not even a clever lady like yourself. А у меня для цябе дрэнныя навіны, сеньора. Ніхто з нас на самой справе не мае такой моцы, каб змяніць свет, як нам хочацца. Нават такія разумныя спадарні, як ты. I suggest we start working on ways of helping you find a way to accept the world for what it is. Мне падаецца, нам трэба працаваць над тым, каб дапамагчы табе знайсці шлях прымання гэтага света такім, які ён ёсць. But the world is base and unworthy. Але свет, ён такі базавы і не варты. Remember that term I told you about? Nosferatu thinking? You're gonna strip all the color out of the world if you keep doing that. Памятаеш той тэрмін, які я табе ўжо казаў, думкі Носферату. Ты просто сціраеш усе каляры з гэтага свету, ты сатрэш усе каляры з гэтага свету, калі працягнеш так думаць. The world's a lot more than just base and unworthy. Свет нешта большае, чым проста база і невартасць. Nosferatu thinking. I am not used to having my own thoughts thrown back at me. Яна кажа, я не звыкла атрымліваць мої ж словы укіданыя ў мяне. That's why you're here, ain't it? Але для таго ты тут, правда? I ain't gonna help you change the world, Senora. All I can do is help you find some other perspectives. Я не магу дапамагчы цябе змяніць свет, сеньора, але я магу дапамагчы табе знайсці іншы погляд на свет. I suppose there is a certain simpleton's wisdom in the way you speak. Мне падаецца, здесь усё ж такі ёсць нейкая простая мудрыня ў тым, што ты кажаш. Thanks, I guess. Дзякуй. Very well, boy. I will consider what you have said. We will meet again in exactly 4 weeks. Do we have an understanding? Добра, хлопче. Я падумаю пра тое, што ты сказаў. Мы сустрэнемся зноўку праз 4 тыдню. Мы дагаварыліся? Дамовіліся? Senora? Конечно, дамовіліся, сеньора. Please learn to speak properly by then. Ну тады, калі ласка, навучыся правільна гэта прамаўляць. Well done, Samuel. I believe you handled Senora Deste quite well. Андромах тут нам кажа, що ми малайчинки, і ми з сеньорой де Ест якраз таки справилися добре. Калі тройнічок. Ви бажаєте? Я просто жінчина. You kidding? That lady straight up hates my guts. Ти жартуєш? Гэта жінчинка. Божечки, як гэта перакласці? Ну, караці, цяжка яна. Samuel, if Isabella Deste hated your guts, she would not be shy about telling you so. Што Андромах заспакавае Сэма, кажучы, што калі б яна, да самой рэчы, яго там ненавідзела і была супраць кожнага яго слова і ідэі, то яна, безумоўна, бы нам пра гэта паведаміла. That I believe. Ну, гэта я веру. The older we get, the harder it is to gain a different perspective. Have patience. We are not all as wise as Samuel. Чым сталей мы становімся, тем цяжэй нам якраз таки навучыцца зразумець іншы погляд на гэта жыццё, некія знайсці іншыя перспектывы ў гэтым жыцці. Так, трэба мець цярпенне. Мы ўсё ж такі не ўсе такія разумнікі, як Сэм Сценка. Guess it's just that simpleton's wisdom, as the Senora called it. Му падаецца, гэта вось спрошаная мудрыня, пра якую казала сеньора. Do not adopt her labels, Samuel. I will not stand for it. Не прымай яе ярлыкі, Сэм. Я бы на гэта не... I know she was a challenge, but you rose to it as I knew you would. Я разумею, што яна была выклікам, але ты справімся з гэтым. І
я ведаў, што ты зможаш. I think you deserve a night of hard drinking. What do you say? Вона каже, ну, мені подається, ти заслуговуєш на ноч кутежу. Що ти думаєш? You don't need to tell me twice. Це мені супраць. All right, Andy. I'll see you later then. Побачимося, Андрусь, пізніше, так? Indeed, Samuel. Enjoy yourself. Excellent work tonight. Ну, нам жадають добре побавити час. Rest in peace. Андрусь, ти гэта, давай вось з гэтым rest in peace не трэба. Нервова. Не ў той час ты гэта кажаш, разумееш? Rest in peace. Яму ў сраку. У! І мы... Вибачайте, я просто побачила девіз гэтай гульні. Гарач вампіры. Цудоўнае лікаванне. Нізкія кошты. Ой, господи Ісусе. Ой, господи. Ладно, у меня уже просто наушники падаюць. Але вось якраз таки мы скончылі з вами гэтую дэмку. Я не ведаю, як вы, але з аднаго боку тут сапраўды вельмі есть то, пра што трэба паразважаць, то бось увогуле канцэпты, якія нам даюць, таму што, повторюся, я займаюся па такой терапіі, як КПТ, калі моя дыслексія не бібуюць літаркі, вось, или КПТ, КТП? КПТ попадаецца. Блин! Когнітивна терапія. КПТ, так. Щось я, вибачайся, завісла. І якраз таки пра вось гэты ўсе базовыя канцэпты мы з маей псіхалагіняй сапраўды на першых занятках якраз таки размаўлялі. І вось так мы зножа нейкія кейсы паасобку разбіраем, каб вось зразумець, дзе я займаюся лейблінг, дзе ў меня гэтый насферату, дзе вось гэты я павінна, дзе ў меня там, да, то бок, калі ты на себе ўсю адказнасць бярэш, і гэтак далей. І вось мы таксама нейкія справы паасобку разбіраем, штосьці агульна. Вось, дарэчы, пачала весці дзённік з мысленнем і сітуацыямі. Вось такая цікавая таксама рэч, не скажу, што вельмі простая, але каму цікава, магу падзяліцца, можаце паспрабаваць самі яго зрабіць. І таму так, з аднаго боку тут сапраўды вельмі слушныя рэчы кажуць. Нагадваю, што нам распрацоўшчыкі адразу сказалі, што гэтая гульня яна рабілася якраз такі пры дапамозе дыпламаваных спецыялістаў. Так, вось. То бок гэта не нейкія іх прыдумкі, а яны якраз такі дзейнічалі по прафесіянальным, псіхалагічным і псіхатэрапеўтычным алгарытмам і пратаколам, што на самой справе добра. Але яны, дарэчы, правільна што зрабілі, папярэдзілі, што гэта не заменьвае сапраўдную тэрапію. Таму на самой справе вы можете здесь забаўляцца, разважацца, але пры гэтым можаце заўважыць, што тыя ці іншыя моманты могуць неяк у вас адгуквацца, і калі гэта вось так, то чтоб вы ведалі, з якой праблемай можна звярнуцца да спецыяліста. Так, чтоб у вас было нейкае вось, ну, каб можа запусціць працэс самарэфлексіі. Я не ведаю. Можа паглядзець, што не вы адні такімі праблемамі, бо зноў жа у базавай, калі у вас базавае састаянне ваше такое, да, нармальнае, звычайнае, то тыя ці іншыя моманты вось гэтых когнітыўных выкраўленняў яны у вас ёсць. Калі у вас ужо сапраўды ёсць нейкія праблемы, так, гэтыя выкраўленні яны могуць праяўляцца. Да, гэта можа быць адразу купа нейкіх, то бок уся камбінацыя. Гэта можа быць, што нейкія з іх вельмі яскрава праяўляюцца, але да, яны, якая бы у вас выпадак у вас не быў, яны ўсе перашкаджаюць вам жыць. Да? Вы не жывеце, вы існуеце. Існаванне гэта, конечно, добра, але мы павінны імкнуцца да жыцця і жыцця добрага. Таму
з одного боку, гульня, каб вашу юрлівасць, так сказаць, паказытаць, але і для таго, каб вы вось падумалі пра важныя рэчы. Мне падаецца, гэта вельмі файна, і дэмка мне спадабалася, я сапраўды вельмі шмат смяялася. Ось. Я яшчэ не магуся забыць першага нашага дурачка. Мужик. І я ўжо не ведаю нават, што сказаць. Карацей, мне гэтая дэмка спадабалася. Зноў жа, магчыма, там іншыя нейкія справы будуць больш такія жорсткія, скажам так, не толькі хі-хі-ха-ха. Вось, гэта мы ўжо потым неяк паглядзім, але мне падаецца, вось трэба будзе зрабіць паўнавартны запіс геймплею гэтай гульні Vampire Therapist або, як я назвала, тэрапія вампіра, таму што тут шмат чаго цікавага ёсць. Вось, зноў жа, калі не хочаце мяне чакаць, вы заўсёды ведаеце, бачыце, у нас тут ёсць што ў Стыме і ў Гогу. Не паважаю Гог, але ўсё ж такі, калі у вас ёсць доступ, так, вы вось гэтую гульню можаце сабе набыць. Як вы бачыце, гэта візуальная навела, то бок вам тут нейкі магутны камп'ютар не патрэбен, так, вам тут дастаткова мышкі, мне падаецца, калі у вас планшет на сістэме Windows ці нейкі такі, вы можете і на планшет сабе гэтую гульню запампаваць, яна не моцна там, не важка. І якраз такі пазанімацца. Зноў жа, калі не для самого сябе, просто каб вось дапамагчы гэтым уяўным персанажам. Так што вось, зноў жа, зычу вам добрых свят. Выбачайце трошкі праз працу маю ў лагеры і ўсе гэтыя выходныя, наш расклад немножко збіўся, але пачнецца нармальна працоўны тыдзень, усё будзе як будзе. Вось. Так што, зноў жа, ты, хто спраўляе праваслаўнае раство, так, я вас віншую з надыходзячымі, хаця мы з вамі яшчэ ў аўторак, магчыма, і пачуемся і пабачымся. Вось. Зноў жа, ты, калі хто вы віншуеце, спраўляеце каляды, то яшчэ у вас з калядным цыклам. Не забывайце, што ў нас да 13 студня гэта шчодры вечар. Так, бо 13 студня по старому календару гэта 31 снежня, таму афіцыйна Новы год у нас толькі яшчэ папераду. І вось шчодры вечар, стравы паглядзіце, якія можа, вось не ведаю, як вы, а я вялікая фанатка куці. Я вельмі люблю куцю, вось без жартов. Я такая куця, моя тэма. Мне падаецца, у маёй сям'і я і моя бабка адзіны, хто сапраўды любіць куцю, і вось так паёме трошчаць, толькі так. Я люблю ламанцы. Ось, дарэчы, падзяліцеся, можа, у вас ёсць нейкія такія святочныя блюда, бо правда, ламанцы я люблю у іх, калі яны яшчэ да канца не прыгатаваны, калі яны толькі вось іх спеклі, і вось мне падаецца і такімі імі хрумкаць, а вось калі ты ўжо там замешваеш у я не вельмі люблю, таму што, па-першае, моя бабка робіць вельмі салодкія, а я не вельмі фанатка салодкага, а па-другое, яна іх заўсёды студзіць, а я халоднае таксама не вельмі люблю. Вось, а так, ламанцы мне падабаюцца. Вядома, мы яшчэ робім макавыя булкі, вось не пірагі, а вось булкі спецыяльныя робяцца, там яшчэ зверху там і некія там каласкі плятуцца, касічкі, каб усё як гэта мае быць. Цеста з разынкамі замешваецца, вось гэтае макавае начыненне, і вось яны святочныя булкі, так, і вось заўсёды пекліся. Яшчэ ноччу ўставалі моя маці з бабкай, яны гэта ўсё пеклі, калі мы разам жылі, і потым усім родзічам раздаеш, да, хтосьці абіраецца адзін, хто пячэ, а зараз мы проста імі абменяюся, калі ўжо усе паасобку, вось такім чынам, таму у нас вось такіх 3 блюда ёсць. Куця, ламанцы і святочныя булкі на раство. Можа, у вас есть, зноў жа, не абавязкова нейкая традыцыйная страва агульна, можа, традыцыйна для вашай сям'і. Падзяліцеся, мне сапраўды вельмі цікава, можа, у вас ёсць нейкія абрады, там з чаго пачаць святочную вячэру і ўсё гэта. Зноў жа, я, вось, у мяне, на жаль,
не было магчымасці паўнавартасна пайсці на фальклорыста навучацца, хоць я вельмі гэта абажняю, таму у мяне такое только базовое есть, ну, не скажу, што фальклорная асвета, але каля таго. Таму я вельмі люблю збіраць такія дадзеныя, записываць себе кудысьці. Ось. Нагадваю, меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот. Добрых вам зімовых свят. Мы з вами абавязкова яшчэ пачуемся і яшчэ побачымся. Па-па!